Там, Нобелевский лауреат сидит. Но як так? Мы спробовали расхистать белорусский народ, как он прочнулся врешті-решт от этого страху. Так что это, сталинские часы приходят? Лукашенко – это реставратор советской системы. Засиделся, взорвался. Починаючи с 2020 года, это реально хунта. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Роўда, вы на канале ТОК. І сёння наш госць, вядомы праваабаронца, стваральнік праваабарончага цэнтру «Вясна» і нобелеўскі лаўрэат Алесь Беляцкі. Алесь, вітаю. Добрый дзень, вітаю, сябры. Вы нарадзіліся ў Кареліі, але ўжо праз 3 гады бацькі перавезлі вас у Светлагорск. І трэба сказаць, што Светлагорск тады толькі будаваўся, ну і не сказаць, што гэта быў цэнтр беларушчыны хоць калі-небудзь. Як вы сталі такім патрыётам? Гэта адбывалася не за один раз і не за один год. З аднаго боку, у мяне бацька там рускамоўны, таму што ён вельмі доўга пражыў у Расіі, там яго вывезлі фактычна, калі яму 10 гадоў было ў тую Карелію, это в 40-м годзе яшчэ, як вайна адбылася, адразу тады беларусаў туды на вярбоўку забіралі сем'і. От мой дзед сабраў сям'ю, якая галадала тады з Рагачоўскага раёна, яны пераехалі на гэтыя акупаваныя землі. Потым там пачалася вайна, яны туды-сюды, значыць, там па этому поўначы ездзілі, але ўрэшце-рэшт все роўна потым вярнуліся ў Карелію, а маці ўжо прыехала з вярбоўкай пасля вайны туды, па вярбоўцы, у 50-е годы. Яны пабраліся там, взялі шлюб, і там нарадзіўся мой старэйшы брат, я, і ўрэшце-рэшт бацькі вярнуліся на радзіму. І вярнуліся на новабудоўлю, там, дзе можна было атрымаць працу, таму што і бацька, і маці, яны працавалі і там рабочымі, і тут яны працягвалі працаваць рабочымі. Гэта мои раннія ўспаміны, яны самыя раннія пра Карелію, самае цікавае, што ў мяне там засталося. Нават штосьці памятаеце? Так, таму што это цяжка пераблытаць, гэтыя вадаспады, скалы, граніт, это такога ў нас няма ў Беларусі. Калі я штосьці ўспамінаю з гэтага, то это пэўна адтуль. Таму тут это цяжка забыць. Само мястэчка, дзе нарадзіўся, оно стаіць фактычна на мяжы з сённяшняй Фінляндыі. Это такі КПП вельмі моцны быў, вялікі, там да мільёна было людзей, якія снавалі туды-сюды да вайны, а зараз там ужо эта мяжа зачынена. Я літаральна на днях паглядзеў, там зараз жыве 3000 чалавек, а калі я нарадзіўся, там было 4000 чалавек. Таму там ідзе змяншэнне такое насельніцтва. І Светлагорск для мяне сапраўды з'яўляецца такой радзімай з майго дзяцінства. Хаця вельмі часта маці вазіла мяне да бабулі ў Нараўлянскі раён. Гэта літаральна там 7 кіламетраў да мяжы з Украінай. І там прайшлі мае такія дзіцячыя самыя цікавыя гады, дзе я акунуўся ў эту беларускую атмасферу, беларускую мову. Там рускай мовы не было, ввогуле не было. Памятаю, калі мне было гадоў 5, то это равесніцы моей бабулі, ўжо цёткі такія гадоў пад 60. Яны збіраліся там разам, размаўлялі як заўсёды, і там любілі паставіць мяне на зэдлік і казаць: «Сашык, а скажы што-небудзь». Я говорю па-руску, яны смеяліся, сидзелі. Для іх руская мова это было што смешнае, таму што іх нармальная, хорошая, такая сакавітая паляшуцкая гаворка была, яе можна паглядзець там і у Мележа, Івана, Барыса Сачынкі, вельмі багатых тых слоў падобных. Но там няма спявання, таму што мова сама меладычная, спявучая была, яны спявалі літаральна, там меладычная мова была. Калі яны пачыналі гаварыць, асабліва дзяўчаты, это быў такі рознагалосы спеў. Я нават у дзяцінстве мяне так ачароўвала, таму што самі там і ў сям'і гаварылі па-руску ў асноўным. Ну, маці на трасянцы, так як яна там не так доўга прабыла, 15 гадоў этой Кареліі. А мы-то ўжо гаварылі дзеці па-руску. І для мяне эта беларуская мова ў вёсцы, это было штось такое, надзвычай спявучае і такое цікавае, прыцягальнае. Хаця свядома па-беларуску я пачаў размаўляць ужо в універсітэце, калі паступіў туды на філфак, і ў канцы 70-х гадоў там вучыўся Анатоль Сыс, Эдуарда Куліна, Анатоль Козлов. У нас такая групоўка стварылася хлопцаў, дзяўчат, якія цікавіліся беларушчынай, беларускай мовай. Мы пачалі свядома падтрымліваць тады ўжо з беларускую мову. І з 81-го года я пачаў размаўляць па-беларуску, ўжо толькі па-беларуску. А як да вас прыйшло гэта ўсведамленне, што гэта важна, што ёсць беларуская Беларусь, за якую варта змагацца?
Крыўда з'явілася яшчэ ў школе. Мне было незразумела, чаму мы беларусы ў школе гаворым от Светлагорску, чаму у нас школа руская. Сидзеў, пытаўся наставніца, чаму у нас русская школа. На што мне наставніца сказала: ну вы же имеете право выбирать. Вот вы выбрали, ваши бацькі, вот як ёсць, так і вучыцеся. Як бы тады я ўжо спрабаваў як бы дакапацца да гэтай праўды, чаму нас беларусаў русіфікуюць. Хаця Светлагорск такі быў, як будаваўся, он вельмі інтэрнацыянальны быў. Туды як на эту всесаюзную будоўлю хімзавода там паз'язджалася вельмі багата людзей там усяго саюза, там у маім класе вучыліся і ну, у маім класе вучыліся людзі розных нацыянальнасцяў, там і украінцы, і расіяне, і беларусы, і евреі, там он быў такі клас як бы ну змешаны, там і вучыліся там і башкіры, там і татары, так сказать, там ну розных як бы народу тады паз'язджалася ў эту Беларусь тады. Вось, але як толькі ты выходзіў за вуліцу, ты зноў мог пачуць беларускую мову. І ў Светлагорску тады на вуліцах гучалі беларускія народныя песні. Як людзі ішлі, яны спявалі тады. Спявалі народныя песні, спявалі там і песнярокі, ў 70-е гады былі папулярныя, Касіў Ясь Конюшыну. Во, ішлі людзі, спявалі, ну такого зараз уже не пачуеш, але тады гэта было. І моцна паўплывала на мяне, канешне, творчасць Владзіміра Караткевіча, і фактычна ён усвядоміў мяне як беларуса, і я пачаў як бы яшчэ больш перажываць за тое, што ў нас адбываецца з беларускай культурай. А ўжо ў універсітэце ў Менску, калі мы згуртаваліся разам, то мы пачалі свядома гаварыць па-беларуску, прапагандаваць беларускае слова і беларускую культуру, і спрабаваць неяк адбудаваць свае пазіцыі, таму што было відавочна, што ідзе эта русіфікацыя, тады это выдавалася, што мы все будуем савецкі народ, вось, што мы робім як бы савецкую супольнасць, у нас шлі спрэчкі з гэтымі выкладчыкамі там палітэканоміі, з такімі, так сказаць, ну, якія там камунізм нам спрабавалі навязаць як ідэалогію. І самае галоўнае, што мы наладзілі кантакт з маладымі студэнтамі беларусамі ў Менску. Это майстроўня менская, беларускамоўная, якая проста актыўна прапагандавала беларускую культуру і шукала актыўна тую моладзь, якая могла далучацца да іх. І это дало нам вот такі выхад, канал да іншых. Мы адчулі, што мы не адныя, там, што у нас не 5, не 7 асобаў, там, а што у нас реально там ужо там десяткі, яшчэ не сотні, но ўжо десяткі, скажем. Вось, таму такі супраціў, свядомы супраціў супраць русіфікацыі, супраць камунізацыі Беларусі за незалежную дэмакратычную Беларусь у мне пачаўся з пачатку 80-х гадоў, з 81-го года, натуральна. Ось. У 90-е вы кіравалі музеем Максіма Богдановича. Тады ці можна сказаць, што ў праваабарону вы прыйшлі як бы выпадкова? Не, таму што ў грамадскім руху я быў 80-е гады. Вось калі ствараліся моладзевыя суполкі, тады было таварыства маладых літаратараў тутэйшае, старшынём якога я там апынуўся, там у выніку, так сказаць, розных камбінацый. Это ўжо было цэлае пакаленне беларускіх літаратараў, якое хацела гучаць ва ўвесь голас, якое патрабавала там скасаванне цэнзуры. Мы гаварылі пра што хацелі, мы абмяркоўвалі тыя тэмы, якія мы хацелі. Мы актыўна гаварылі пра это ў голас і чуліся перасцярогі ў наш бок, і папярэджанні, і пагрозы там, і як бы, ну тым не менш мы ўжо, это быў 87-88 год, калі вот эта беларушчына ўжо пайшла. Вось, і стварылася некалькі дзесяткаў беларускіх арганізацый моладзевых па ўсёй краіне. Вось, і мы, як вот маладыя літаратары, тады актыўна ўдзельнічалі ў гэтым моладзевым руху. І тады ўпершыню фактычна пачалі распрацоўвацца нейкія праграмы ўжо, а што ж будзе далей, скажам, таму што мы, вядома, думалі, і мы хацелі, каб Беларусь была незалежнай, дэмакратычнай. Мы ўжо там збіраліся пад чырвона-белым сцягам, пачынаючы там з першай паловы 80-х год, но это рабілася патаемна, ў лесе дзе-небудзь там, каб ніхто не бачыў. А ў другая палова 80-х, у звязку з этой перабудовай, з тым, што адпусціла трохі цэнзура, вось, стала магчымасць друкаваць нейкі сам выдат, вось, яна дала нам добрыя такія магчымасці. Мы стараліся выкарыстаць это дзеля папулярызацыі Беларусі, дзеля аб'яднання тых людзей, якія думаюць так, як мы.
І нам дапамагалі, мы аб'ядноўваліся, вядома, і са старэйшымі тымі нешматлікімі, якія ў нас былі беларусамі і мастакамі, і пісьменнікамі, якія хацелі таксама дэмакратычных зменаў. Вось. І патронамі ўсяго нашага гэтага руху быў Васіль Быкаў, на той час вельмі папулярны, аўтарытэтны пісьменнік і сапраўдны беларус. Вось. І мы бачылі перспектывы гэтага свайго руху. Мы мелі кантакты з літоўцамі, з літоўскай моладзю, з латышскай моладзю, з украінскай моладзю. Вось. І мэта была ўсё ж такі дабіцца незалежнасці, незалежнай дэмакратычнай Беларусі. Вось. Таму, калі прыйшла вот этой 90-е гады, тыя акцыі, калі пачаліся, першыя дзяды, разагнаная тады міліцыя, вось ва ўсім гэтым мы бралі актыўны ўдзел. Мы спрабавалі расхістаць грамадскую думку, беларускі народ, каб ён прачнуўся ўрэшце рэшт ад этого страху, ад паняволення, якое цягнулася вот дзесяцігоддзямі. Это быў страшны інстынкт. Это было на ўзроўні інстынкта нават, таму што я вот памятаю, як я пазнаёміўся са сваёй жонкай спачатку, то... Скажыце пра гэта, пра Наталью Пенчук. Гэта было рана, это былі раннія гады, там мне было 20 гадоў, 18, там мы паехалі... Боже, вы ўсё жыццё разам. Так. Мы поехали граць на веселье до нашего однокурсника Лоева местечка, и оказалось так, что это однокурсника, які тады ажаніўся, у кого на веселье мы грали, встречная сестра, вот якраз и была Наталья, мы там познайомились. Ну, яна вучылася в педвучэльні тады, але потым яна поступила в Гомельский университет, и апынулася, что мы як бы, ну вот, ужо и бліжэй стали адзін да аднаго. То... Гэта для вас было каханне з першага погляду? Ну, фактично так, хотя, як і кожне вот такое знаёмство маладых, оно, по-перше, могло легко разбурыцца, вось, тому что, ну, что нам тады, вы ж маладыя былі, але з другога боку, ну, мяне весь час сягнула да яе, і так яшчэ і жыццё складалася, што спачатку я там ездзіў Лоеў, там мы спатыкаліся, там хадзілі па гэтых вуліцах лоеўскіх яшчэ, фактычна вясковых, вось, дзе вожыкі бегалі, толькі пыхкалі, так сказаць, розныя бакі. А на наступны год, калі яна поступила в Гомельский университет, то тут уже нам стало прасцей. Она поступила на той же факультэт, як і я, толькі што на гістарычнае аддзяленне, я вучыўся на філалагічным аддзяленні, то мы уже, як бы, тады фактычна ўжо пачалі сустракацца кожны дзень. Лёс вас звёў. І, ну так, да, так атрымалася, і мы... Потым я служыў у войску, але тым не менш, як бы, прыйшоў з войска, ну і мы ўжо там пабраліся шлюбам ўжо пасля гэтага. В 87 годзе мы взяли шлюб, 5 гадоў у нас было такое знаёмства перад гэтым. Таму, калі мы падыходзілі, да, а 90-й год, а прыняцце дэкларацыі аб незалежнасці Беларусі, а выбары ў Верховны Савет, які мы ўжо таксама удзельнічалі ў якасці агітатараў, актывістаў, там. Я быў у гэтым руху увесь там з нагамі і з галавой. Я вучыўся тады в аспірантуры Акадэміі навук спачатку, у літаратуры аспірантуры. Вучоба давала мне магчымасць, ну, вельмі багата часу удзяляць вот этой грамадскай дзейнасці, у тутэйшых, у аб'яднанні неўрадавых арганізацый, якое тады стварылася, у стварэнні Беларускага народнага фронта, які стварыўся тады як шырокі рух, не як партыя. І прыйшлі тысячы людзей, уже прыйшлі асабліва пасля дзедоў 88 года, тады народ пайшоў у грамадскія арганізацыі, Беларускі народны фронт, в іншыя арганізацыі. І вот літаральна на вачах мы бачылі, што ў нас, ну, як бы з'яўляецца это новая Беларусь, і трэба прыкладаць все намаганні, каб дабіцца незалежнасці Беларусі. Незалежнасць 90-го года, она нам не звалілася. Вот эта дэкларацыя аб незалежнасці, потым незалежнасць 91-го года в снежні, она нам не звалілася на галаву. Мы прыкладалі тады вельмі багата намаганняў. Бачыце, многія лічаць, што звалілася. Не, вот я чаму на это акцэнтую, што тысячы людзей, десяткі тысяч тады людзей, якія як бы змагаліся за гэта, і ахвяравалі чымсьці, чым, ну, тады так атрымлівалася, вот, і дабіліся ўрэшце рэшт, што ў 91 годзе Беларусь была абвешчана незалежнай краінай. Просто так Шушкевич не стаў бы старшынём Верховного Савета. А не стаў бы Шушкевич старшынём Верховного Савета, ну, умоўна кажучы, хтосьці іншы, невядома, ці была б падпісана эта дэкларацыя аб незалежнасці ў Белавежскай пушчы. Все это працэс, у якім мы бралі актыўны ўдзел. Вось. У 90-м годзе я стаў дэпутатам Мінскага гарадскога савета. Там я ўвайшоў камісію па рэабілітацыі ахвяраў палітычных рэпрэсіяў яшчэ сталінскіх 30-х, 50-х гадоў.
І там я сустракаўся з людзьмі, якія сидзелі ў лагерах там па 20 гадоў, па 10-20 гадоў, якіх лёс быў зламаны яшчэ ў 30-е, там 50-е гады. І, безумоўна, ўжо тады мы там іх рэабілітоўвалі, там былі ім дапамогі, яны все, дарэчы, былі потым скасаваны ў 94-м годзе, як прыйшоў Лукашенко да ўлады. І гэта быў першы сігнал, што ён не ўспрымае гэта ввогуле все вот этой перамены, то, што далейшыя яго крокі яны будуць ісці на адраджэнне былой савецкай сістэмы. Вось, на жаль, яны прывялі ввогуле да жахлівай сітуацыі. Сённяшні дзень гэты працэс як бы спаўзання ў таталітарызм, ён ішоў все 30 гадоў. І все гэтыя 30 гадоў мы перажылі гэта разам з нашым народам. Вось, і упіраліся як маглі, так бы мовіць. Вось, ну, рэшце-рэшт, пакуль што яшчэ не дабіліся там тых мэтаў, якія ставілі, калі нам было па 20 гадоў, там, ну, барацьба працягваецца. Можна сказаць, што пасля сталінскіх рэпрэсій беларусы не асэнсавалі, што гэта было, не асэнсавалі як бы весь жах гулагаў, напрыклад, сталінскай сістэмы. І цяпер камуністы, напрыклад, кажуць, давайце паставім помнікі Сталіну зноў. Ці можна сказаць, што гэта адсутнасць люстрацыі, адсутнасць нейкага грамадскага пераасэнсавання таго досведу, які нам усім давялося перажыць, стала прычынай таго, з чым мы сутыкнуліся ў 20-м і што працягваецца па сённяшні дзень? Лукашенко – это рэстаўратар савецкай сістэмы. Ён паслядоўна захаваў все тое, што заставалася да 94-го года, заставалася вельмі шмат чаго, і паслядоўна ён рэстаўраваў, мадэрнізаваў гэту сістэму. Это не вот такая савецкая сістэма, прыстасоўваючы яе, ну, да сучаснасці, там, скажем, да рэаліяў. Беларусь атрымала незалежнасць, але мы бачым, як у яго ўяўленні это все зноў ідзе да стварэння вось гэтага саюза з Расіяй, як такого прототипа былога Савецкага Саюза, скажем, правобраза того, што было раней. Ну і шматлікія іншыя рэчы, там і смяротнае пакаранне, і вяртанне ядзернай зброі, і адсутнасць свабоды слова, там і цэнзура, і рэпрэсіі, рэшце-рэшт, якія былі там у нас пасля вайны, перад вайной. Все это мы зараз бачым, ён все это бярэ адтуль, ён нічого новага не выдумаў. Это такі, як бы сказаць, рэстаўратар вось мінулага, прычым чым далей, тым все это становіцца як бы болей падобна на тое, што было раней. Вось. А мы вымушаны як бы в этой сітуацыі працаваць з людзьмі ў першую чаргу, і трэба сказаць, што седзячы з вельмі простымі людзьмі, і з людзьмі нават старымі ўжо, тымі, каму там па 60, па 70 гадоў, скажем, такімі старымі, якія патрапілі ў калонію, вот, я просто бачу, што з іх няма сталіністаў, няма тых людзей, якія падтрымліваюць тыя сталінскія рэпрэсіі. Народная памяць, яна адназначна негатыўна ў дачыненні да таго, што было тады. І людзі гавораць, я чуў там ад розных чуў, так што это, сталінскія часы прыходзяць? Ну, з такім асуджэннем, што сталінскія часы это кепска. Дык што это, рэпрэсіі прыходзяць? А мне распавядалі гісторыі самыя розныя, пра якія пераходзілі, от цікава, што пераказвалі, напрыклад, пра расстрэлы там на гары камунараў Мазыры, на пабег, якія тады зрабілі два зняволеных, якія ў 37-38 годзе вялі на гэты расстрэл, як яны, ім удалося, значит, там забіць канваіра, НКВДшніка, і ўцякчы. Яны пабеглі, яны сидзелі ў Петрыкаўскім раёне, ў балотах Петрыкаўскіх да 41 года. Пачалася вайна. Яны працягнулі сидзець там. Вайна скончылася. І яны тады толькі выйшлі, іх арыштавалі, але ўжо не забілі, а пасадзілі, а яны сидзелі да 53 года, ў 53 годзе былі рэабілітаваны. Вот такія вот дзіўныя гісторыі, яны просто мне пераказваюцца з вуснаў в вуснаў, таму памяць людская, она это, ну, сур'ёзная рэч. Я думаю, што гэтаксама людзі не даруюць таго, што адбылося ў 20-м годзе. Гэта вот масавыя рэпрэсіі, якія дайшлі да самага нізу. Вось, яны ахапілі там десяткі тысяч, а то і сотні тысяч людзей, калі ўзяць сем'і там все. Яны просто так не пройдуць для гэтага рэжыма. Фактычна Лукашенко зрабіў такі харакірі зрабіў палітычна, вось, калі ён даў загад на вот этой масавай рэпрэсіі. Не будзе добрай памяці па ім пасля от ягонага адыходу. Это я ў гэтым перакананы, таму што няма гэтай памяці ў народзе пра
сталінські репресії. Інша справа, що верхушка, владна верхушка, от те, значить, якби те круговерці, яка крутиться вокруг його, це всі ті мухи там і в одні, вони, безумовно, мають якусь свою вигоду, хто там, якби, свою особисту, хто ідеологічно, хто ще як, но і не орієнтуються на ті часи. І для їх там герої, це, так сказати, Сталін, це Ленін, це, так сказати, вот це совєтські часи. Там, Дзяржинський так само. Безумовно, Дзержинський, інша вся та совєтська, так сказати, там, от, мітусня. Но підтримки, реальної підтримки в народі, я переконаний, що їх нема. І процес, якби, асенсування того, що відбулося, і непозбіжне осудження, він йде, і він нас чекає ще напереді. Бо, безумовно, що коли був проведений там суд над комунізмом, коли були б більш доведені ті факти масових репресій в Білорусі, бо це ж все ховалося при Лукашенко. Правда про Куропати, про масові розстріли, про саму систему побудови вот этой гвалтовної структури держави, яка там гвалтувала білорусів там, і під час колективізації, і під час масових репресій. І після війни, коли люди пашпортів не мали, працювали як раби за галочки, це ж все люди пам'ятають, це все було. Але він будує свою систему, от це його не ґрунт, так би мовити. Влада Лукашенка, вона цілком будується над тим, що було відбудовано в совєтські часи, починаючи там з 20-го року. От тому я думаю, що перспектив великих для розвиття цієї системи у нас нема. У нас все ж таки і змінилися ще покоління до всього. Коли в 94-му році люди голосували за його, ну, справді більшість голосувала за його, і вибори тоді ще, ну, збільшого не фальсифікувалися, там процент невеликий можна допускати, що будуть фальсифіковані, то зараз гэтых виборів нема, ну і підтримки нема у його нема ніякої підтримки. Я це от сидячи в Беларусі, там тысячи людей провернуліся праз гэтыя атрады, колонии, там, где они были, праз СИЗА, все. Маючи контакты с гэтымі людьми, я просто бачу, что ну, 1-2 там со 100 человек, які ще там штось, так сказать, мають до його нейкі там почутці. А що люди кажуть про його? Засидівся, зарвався, трымаецца за ўладу і будзе трымацца да апошняга. Адным словом, ідуць такое негатыў, скажем, асуджэнне, там, пачынаючы ад матаў і канчаючы просто ну, рэальным непрыняццем, спакойным, але непрыняццем. І вось чаму зараз гэту ўладу можна называць хунтай. Пачынаючы з 20-го года, это реально хунта, якая трымае ўладу, там, на як ён казаў, сінімі пальцамі. Вот так ён трымаецца за эту ўладу зараз. Хочу згадаць чарнобыльскі шлях 1996 года, бо тады пасля яго таксама было шмат пацярпелых, і наколькі я ведаю, вы тады ўключыліся ў дапамогу гэтым пацярпелым людзям. І ведаеце, у 20-м мы, напэўна, штосьці падобнае назіралі пад Акрэсціна, але я хачу у вас, як у сведкі і тых падзей, спытаць, ці можна тут праводзіць паралелі? Як гэта было ў вашым успрыманні? Ну вот наша праваабарончая дзейнасць пачыналася, як я ўжо казаў, мне не на пустым месцы, таму што я быў там і мартыралогу, заснавальнікам мартыралога, это неўрадавая арганізацыя, якая займалася там зборам інфармацыі пра рэпрэсаваных 30-50-е гады. А тут мы сутыкнуліся як бы з неорэпрэсіямі, вось, якія вельмі актыўна пачалі набіраць абароты, калі Лукашенко прыйшоў да ўлады. І ў 96-м годзе, калі быў чарнобыльскі шлях у Менску, ён быў жорстка разагнаны. Упершыню пасля некалькіх гадоў, ну, больш-менш, сказаў бы, там, такой свабоды, скажем так, калі масавыя акцыі не разганяліся, рэпрэсіі, калі былі, яны былі кропкавыя, это былі максимум адміністрацыйныя нейкія там парушэнні. Все, у нас не было палізняволеных пэўны час. У 96-м годзе яны з'явіліся зноў, і гэта звязана з тым, што з новым прэзідэнтам, з Лукашенко, які пачаў аднаўляць эту савецкую сістэму. Вось таму з'яўленне весны это быў выклікана неабходнасцю. Неабходнасцю, той неабходнасцю, якая стварылася ў грамадстве ў звязку з новымі рэпрэсіямі. Мы пачалі збіраць там і першую дапамогу, там і грошы нейкія там. Я хадзіў з поліэтыленавым пакетам, тады тыя зайчыкі былі такімі пачкамі. І от мне на мітынгу накідвалі поўны пакет тых грошай, так сказаць, потым мы іх там музеі раскладалі, там раздавалі сем'ям пацярпелых, куплялі самыя неабходныя там рэчы. Адзін з маіх знаёмых прывёз там
микроавтобус нейкага алею, макарон, там, кетчупа. Мы раскладали эти пакетики музейные с надписью «Максим Богданович» там, и раздавали людям, якія выходзілі пасля сутак затрымання. Ну, рабілі такую вось грамадскую дапамогу. Але для мяне стала тады зразумела, што гэта не на кароткі час. І, канешне, мы не думалі, што Лукашенко прасядзіць так доўга. Вось, што ён сапраўды пойдзе на парушэнне Канстытуцыі, ў 96-м годзе зменіць яе пад сябе, адменіць гэтыя тэрміны, 2 тэрміны, якія былі прапісаныя ў папярэдняй Канстытуцыі. Але мы так меркавалі, я меркаваў, ладно, гадоў 10 папрацуем, от ён у 96-м прыйшоў, максімум у 2006-м ён сыдзе. У 94-м прыйшоў, у 2004-м ён сыдзе. Все аказалася не так, бо ўжо калі такія людзі дарываюцца да ўлады, іх сапраўды толькі, мабыць, выносяць нагамі з іхніх гэтых месцаў. Вось. Таму ягоныя зараз абяцанкі, што апошні тэрмін, там я сижу, все это зараз я ўспрымаю скептычна, думаю, што вельмі верагодна ён будзе сидзець да апошняга свайго дня, так як Сталін сидзеў, вось, там Мао Цзэдун, там ці вся эта гвардыя, ці пакуль яго не вынесуць пад рукі адсюль. Значит, адно з двух вось нас чакае наперадзе. І мы пачыналі тады працу як валанцёры. Мы працавалі як валанцёры до 97-го года. В 97-м годзе мы зарэгістравалі праваабарончы цэнтр «Весна» гарадскую арганізацыю спачатку. Это была «Весна» 96, а потым уже як рэспубліканскую, калі у нас паз'яўляліся філіі па ўсёй краіне. Філіі паз'яўляліся, таму што сітуацыя пагоршылася? Яна было відавочна, што трэба было працаваць не адзін год. І это все праца наша зацягвалася. Вось. Я сам чалавек, які працаваў культуры, я працаваў там сапраўды ў музею, я пісаў там нейкія артыкулы, я вельмі любіў эту сваю працу, але прыйшлося зноў вярнуцца да актыўнай грамадскай дзейнасці, бо было такое патрабаванне часу. И это письменництво, то, что там я хотел писать, все это треба было откласти в бок и заниматься бягучей такой працей. Ось, ад гэтага у нас патрабаваў час. І як так у меня все жыццё атрымлівалася, што я дзе-то не зусім займаўся тым, што я хацеў, у рэшце-рэшт, але ўрэшце я не шкадую, што так оно склалася, бо весь час атрымлівалася, што гэта было на вастрыі. Вось на вастрыі падзеі, усе гэтыя 40 там, гадоў у мяне атрымлівалася жыццё вот, як на этом, як серфінг на хвалі, значит, там, не занырваў глыбока, але весь час ты мусіў трымаць баланс і весь час на этой дошцы таскаць. Часам тебя заносила под хвалю там гады на 3, на 4, як зараз, вось калі мы там сидели, стиснувши зубы в этой турме, але все роўно потым вынырвалі і плылі далей. Але ведаеце, вось вы зараз згадалі, што у вас першы тэрмін быў 3 гады, другі тэрмін 4,5 гады, для тых, хто, можа быць, не зразумеў аналогію. Але вы казалі, што вы пра гэта не шкадуеце. Але чаму вы не шкадуеце? Гэта страчаны час. Ці вы штосьці сапраўды вынеслі для сябе з турмы, што вы так гэта ацэньваеце? У мяне ёсць разуменне таго, што калі праваабаронца знаходзіцца ў турме, ён фактычна працягвае сваю працу. Нават калі ты там нічога не робіш. Это такі парадокс пэўны. Вот ты сидзіш, ты там у тебя дзень за днём все одностайное, там, ты знаходзішся весь час под ціскам, под нейкім, ты не можаш атрымліваць ніякую інфармацыю, ты не можаш там, працаваць так, як ты працаваў раней са сваімі сябрамі, ты там адлучаны ад сям'і. Але гэта ёсць працяг працы. Вот як тебе паслалі там кудысьці там, і вот ты там мусіш это адпрацаваць, бо само знаходжанне праваабаронца ў турме гэта ўжо ёсць выразны паказнік тое, што з правамі чалавека і сітуацыя ў краіне ненармальна. Там, дзе сядзяць праваабаронцы ў турме, значит, там ужо ненармальна. Вось, і мы глядзім, дзе яны сядзяць. Это Сярэдняя Азія, это Азербайджан, там, это Беларусь, это Іран, это Паўночная Карэя, это краіны, дзе людзям не даюць жыць, скажам так. І улічваючы пэўную вядомасць, якую мы напрацавалі за гэтыя гады, там, і нашу такую актыўную пазіцыю нас ведалі за мяжою, і нам давалі, там, уганароўвалі прэміямі пэўнымі, мы з'яўляемся часткай міжнароднага праваабарончага руху, то знаходжанне ў турме – это фактычна працяг тваёй праваабарончай працы, просто ў такіх больш складаных, драматычных умовах. Вось.
Таму, калі сітуацыя як бы от пагаршалася, атрапляў зняволенне, я фактычна адчуваў, што я і далей працягваю сваю працу, но вот як бы трошкі па-іншаму там не працуючы там на людзей, але працуеш, але седзіш і разам з іншымі, скажем, палітзняволенымі, таму што это таксама важна. Вы праводзілі там палітінфармацыю, работу са зняволенымі? Палітзняволеныя мы там трымаемся заўсёды разам, скажем. Мы там абменьваемся інфармацыяй, толькі каб ніхто там не бачыў, таму што за гэта пераследуюць там нас всё, таму ціха дзесьці на працы, там яшчэ дзесьці ты можаш там перакінуцца словамі, падмігнуць, там сказаць штосьці, вось, ці распавесці хутка штосьці, самому атрымаць інфармацыю. Это як бы вот пошта існуе, там мне распавядалі там пра знаёмых у іншых калоніях, хто дзе сидзіць. Вот, это контакты были весь час, они для нас вельмі важные. Со звычайными палітзняволенымі, со звычайными зняволенымі там ситуация больше складана, бо люди вельмі розныя. Сидят люди, по-перше, с психічнымі адхіленнямі, з невысокай адукацыяй, разуменнем ситуации. Багато кого ввогуле нічого не цікавіць, толькі вот сам ён і дай, як кажуть, вот это вот як бы. Ну, есть розна. А багато людей нормальных, які адкрытыя, які сприймають інформацію, які цікавяться самі інформацією. Там просять у меня автограф, дайте автограф, калі вас. Серьезно? Так, я кажу, сорі, хлопці, коли я дам автограф, і ти будеш виходити з турми, і тебе за тим автографом якби зловлять, то тримаєш і ти, і я. Давай уже пізніше, вийду там пізніше дам. Вот, тому відносини там вельми різні. І навіть сама твоя присутність – це певний дисонанс, якби, тому що люди ведають, от апошні годи там, о, Нобелівський лауреат сидить. Но як так? От по телевізорі там особливо актуалізувалася ця тема Нобелівська премія апошній год, в зв'язку з тим, що там Трамп якби говорив про це доволі шмат. І у них було нечто незрозуміння там. От Трамп якби готовий там і хотів би отримати, а тут сидить Нобелівський лауреат разом з ними такі ж самі. Вот. І глядіть ту ж саму телевізію, в таких же самих умовах, ну, грубо кажучи, там у бруді вот, по шию, вот, ну, і він якби тут разом з ними. Там у людей часом це викликало такий певний дисонанс. Ну, яшчэ трэба ўлічваць, што беларусы яны не эмацыйныя, то вельмі багата таго, што яны перажываюць, яны ці не гавораць. Ты не можаш часам і зразумець рэакцыю людзей і што пасля гэтага застаецца, таму што я сутыкаўся з тым, што от калоніі сустрэў хлопца палітзняволенага, які казаў, што я памятаю, як тебе выпускали в Бобруйску в 2014 году. Я так само сидел в колонии там, ну не по політичній справі, но я пам'ятаю, як ти виходив там все. І в його це в пам'ять відклалося. Для його це тоді я вже був некой такой особой важной, что вот он запомнил, 10 годов их запомнил, и мы с ним сутыкнулись, и он мне это рассказывает зараз, что он про это пам'ятає. Тому само знаходження палітзняволених у білоруських турмах, вона, ну, конечно, багато кого з зняволеных, яна неяк больше чалавечыла, таму што зразумела, што палітзняволеныя яны не крымінальнікі. Там, і это, дарэчы, таксама ў ступар уводзіла адміністрацыю, багата хто з тых адміністрацый у калоніі, яны ставіліся да нас таксама абсалютна нармальна. Ну, былі такія, як бы, падлюгі, якія рабілі кар'еру на палітзняволеных. Зразумела, што это вот там начальник режимного отдела, начальник оперативного отдела, наместник начальника колонии, вот это все, что датычыцца городской моей колонии. Вот это люди, якія там, як кажуть, прессовали палітзняволеных уже по полной на 100%, бо яны робяць кар'еру. Вот он сегодня такі, он хочет завтра стать там вышэй на прыступку, и тому он просто готовы ісці по наших плечах, тем более, что сверху еще идут загады, что вы давайте их там инструкции, что вы там повинны их там душить, вы их не повинны давать им жить спокойно. То вот они рабили на нас карьеру. Вот. Остатнее нормально. Я не сказал бы, что там от начальников отряда, от неких інших супрацовников шел некий негатив. Наоборот, такая, как бы, ну, спокойная реакция. Вот. Доходило до того, что там один, ну, на промзоне, там, это офицеры, они еще больше такие вольнейшие, скажем, чем офицеры, которые працують у самой колонии. Так на промзоне один каже, там дядька один такий каже,
Що, ти правда Нобелівський? На тим. Ти правда Нобелівський лауреат? Я кажу, да. Він каже, ніфіга себе, добре, сьогодні можеш не працювати. На такому рівні вони по-простому, но вони виказували своє здивлення, і то, що для них це було нормально, значить, все, тоді гуляй, там сьогодні можеш не працювати. Я тебе не буду там за це там карати. Але городская колонія лічыцца насамрэч адной з самых жорсткіх па умовах утрымання вязняў. Вы ж першы раз сядзелі ў бабруйскай калоніі, вось калі параўнаць, то ці сапраўды такая вялікая розніца? Ну, часы розныя. Тады з 11 по 13, по 14 год, калі я быў у калоніі, тады ж палізняволеных на пальцах можна было пералічыць. Іх было там нас менш 10 чалавек. Я ў калоніі быў адзін. І зразумела, што кантроль быў моцны, але ну, там просто реально там все зняволеныя, якія супрацоўнічалі з адміністрацыяй, козлы там, все это, они сачылі. Ім быў дадзены загад, тут я просто в туалет адзін схадзіць не мог, са мной абавязкова хтосьці ішоў. Вось. Але была преса, зато я мог читать нашу Ниву, там выписывал, там белорусскую деловую газету, там я выписывал багато прессы, и было народную волю, там у меня как бы в этом плане было простей. Я написал там 3 книжки, там все это выходили мои листы. Зараз полная отсутность листования, полная информационная изоляция, вось. Ціск значна горшы, тому што зараз мне прапусцілі праз штрафныя ізалятары, праз памяшкання крытага тыпу, бур так званы, вось, дзе паўгода адсидзеў, это турма ў турме фактычна, закрытае памяшканне. Дзе ты сидзіш там 8 метраў удваёх, это туалет лічу. Ты ў туалеце сидзіш там месяцамі. Замест шыбкі у тебе там полиэтилен на вакне, усе грыбы на ім растуць, тому што сырость такая, што ты рушніком выціраеш сцену, у тебя мокрый рушнік, ты яго вот так вот водой эту выливаешь. Вот такие умовы зараз были. Умовы стали горш утрымання. Палізняволеных стало больш. Психалагічна в этом плане лягчэй, потому что ты можешь поговорить с людьми, информацию нейкую атрымаць, вось тут было трошку лягчэй. Но і тады і зараз сістэма накіравана на абмежаванне цябе і на знішчэнне твоей чалавечай годнасці. Это асабліва датычылася палізняволеных, яны стараюцца максімальна цябе прыціснуць, максімальна цябе там прибить, каб ты ну, не мог, так сказать, там, хоть что-то сказать, хоть что, тым больш уже не кажаш, штосьці зрабіць. Таму трэба было набірацца цярпення. Вось набірацца цярпення, сядзець, сціснуўшы зубы, пераносіць это ўсе нягоды, падтрымліваць іншых там, таму што людзі в вельмі цяжкіх сітуацыях, асабліва калі у кагосьці дзеці захварэлі на свабодзе, у кагосьці там праблемы з сям'ёй, у кагосьці там з бацькамі, там, ну, хворыя бацькі ці што. Чыста такія бытавыя моманты, яны ж ну, вельмі моцна таксама ўплываюць. Спатканняў няма, перапіскі няма, тэлефоны там в лепшым выпадку раз у 2 месяцы можаш пазваніць там. Ну, это все, канешне, так як бы цяжэй стала. Вось. Тому но салідарнасць паміж палізняволенымі зараз это моцная такая штука, якой не было, скажем, ну, тады. Вось. Я ведаю, што калі вы сядзелі ў бабруйскай калоніі, вас тады таксама наміноўвалі на Нобелевскую прэмію міру, і вам тады з усіх куткоў свету слалі там сотні лістоў. І у той час цэнзары прапускалі, пляваліся ад колькасці ор'ецкай, але все прапускалі, і вы тады пасля вызвалення, по-моему, вывезлі нейкія там коробкі гэтых лістоў. Так, я сапраўды, ну, я іх адсылаў просто да хаты, можна было в агульных такіх полиэтиленовых этих пластмассовых пакетах, там штук по 500, я іх дасылаў. Сапраўды там прыйшло каля 30 тысяч лістоў падтрымкі за 2,5 гады, пакуль я быў у бабруйскай калоніі. И часом мне одному приходило более чем всем вязням колонии. Ну вот мне там 500, и колонии там 200, например, листов, такие были. Но тогда передавали амаль все, сапраўды. В адрозненне цяпер, калі цяпер у меня, например, забрали рукописы книжек, какие я там написал. А что вы писали теперь? Я написал вспомины про то, як работал у музеі, працаваў у музеі Максима Богдановича, вот, про гэтыя часы, про то, чым займаўся музей. Ну, так само все, что звязано было с культурніцкай працай вакол музея, бо реально музей быў такой культурніцка-адукацыйна-асветніцкай пляцоўкай, дзе праводзіліся не толькі музейныя мерапрыемствы, там было зарэгістраваны дзесяткі неўрадавых арганізацый, ініцыятываў, і мы вельмі шырока прапагандавалі беларускую культуру тады.
сам, ну, это был такой центр белорусской культуры, можно сказать, просто у цэнтры Менска, у Траецкім прадмесці, вось, і про то, як мы будавалі філіі свае, і беларускую хатку там Менску, і філію Ракуцёўшчыне в Маладэчыцкім раёне. Это были такие часы стваральныя, скажем, вось. І той час ён спалучаўся таксама з грамадскай дзейнасцю, вось у мяне, там, я быў дэпутатам Мінскага гарадскога савета, дзе мы таксама, так сказать, там багата што рабілі для дэмакратызацыі жыцця Менска. І дэпутаты тады не былі дзеля галачкі, там нас не мог выканаўчы камітэт пераскочыць без нашай згоды на тыя ці іншыя дзеянні, вось. Ну і все, што звязана там з прыходам Лукашэнкі, негатыўнымі этымі наступствамі, калі ён абваліў беларускую адукацыю, калі забараніў там нацыянальную сімволіку. У 90-м годзе мы ўжо паставілі чырвона-белы сцяг у фае музея. Вось, і зараз фотаздымак знайшла там моя сяброўка, якраз як мы стаім каля этой сцяга. 90-й годы якраз, она мне літаральна пару дзён сказала, што вот ужо музей, ён як бы з 90-го года ёсць фотаздымак з гэтага моманту. Потым гэты ж сцяг быў у 91-м годзе ўзняты над Мінскім гарадскім саветам, калі Мінгарсавет прыняў рашэнне аб тым, што это нацыянальная сімволіка. Вось, і як бы все гэтыя моманты я стараўся там опісваць, і вот была реально там кніжка под 300 сторонок, где это все засталося там, і оно пойдзе у сметніцу, я так адчуваю, вось, на жаль. Сябры, буду вельмі вам удзячная, калі вы паставіце лайк гэтаму відэа ці напішыце каментар, таму што дзякуючы гэтаму беларусы хутчэй заўважаць нашае відэа на платформе. Гэта вельмі і вельмі важна. І загадзя вам за гэта дзякую. Раскажыце пра дзень, калі вы даведаліся пра тое, што вам прысудзілі Нобелеўскую прэмію. Як ён выглядаў гэты дзень? Мне ўжо не адзін раз прыходзіцца распавядаць пра гэта, і, шчыра кажучы, як бы, ну, я паўтараю все одно і тое ж. Это быў кастрычнік 22-го году, і я прачытаў, тады яшчэ можна было выпісваць такую независимую газету, значит, в Москве, которая друкавала постоянно, там былі артыкулы по Беларусі. Хтосьці з замаскіраваных журналістаў пад псевданімам там апісваў сітуацыю, што ў нас адбывалася даволі праўдзіва. І ў Маскве это яшчэ можна было, і вот можна было такім чынам праз выпісваючы ту прэсу, значит, у 22-м годзе чытаць пра, па-першае, пра што адбывалася там з гэтым канфліктам на Ўкраіне, вось таксама, і пра тое, што было ў Беларусі. І там быў такі артыкул напярэдадні гэтай прэміі. Я ўвогуле не думаў пра Нобелевскую прэмію тады. Нават у меня думкі такой не было, таму што это вот вайна Украіны, это агрэсія Расіі на Украіну, тады она трымала просто всю увагу. Там у нас стаяў тэлевізор у этой хаце, мы сидзелі ўдваёх, там яшчэ мне перыядычна мянялі гэтых зняволеных, якія са мной сидзелі. Бо я там больш года просидел, а яны выходзілі на 2, на 3 месяцы, і я там постоянно глядзеў тых 60 минут, больш там нічого глядзець, як бы, ну, на жаль, немагчыма было, вось, і стараўся нейкім чынам зразумець, асэнсаваць, як ідуць справы, вот, звязаныя з вайной, вось, і ці вытрымае Украіна гэты удар, там все. І тут в этой газете артыкул про то, што мяркуецца вручэнне Нобелевской прэміі, што ад Беларусі ёсць кандыдаты, верагодна, там ёсць в этом шот-спісе Светлана Тихановская. И я подумал, ну так, ну чаму, нормальная кандидатура, все хорошо. И все, я про это забыл. Вось. І калі прыйшло там 7-го, здаецца, ці 8-го кастрычніка было абвяшчэнне ўжо, хто Нобелевскі лаўрэат, я хадзіў на азнаямленне з крымінальнай справай кожны дзень. Мы знаёміліся з этой справай. Колькі вас тамоў было? 209, ну штосьці там больш за 200 тамоў. І кожны том это 400-500 сторонок. Вот уявіце сабе, вот такія горы матэрыялаў, які трэба было прачытаць за месяц. Натуральна, што ты просто сидзеў, гартаў гэтыя тамы, бо прачытаць там нічога немагчыма было, хоць я і пісаў просьбы пра тое, каб прыцягнулі час азнаямлення са справай у звязку з аб'ёмам, мне не дазволілі мне, і я прыйшоў туды гартаць гэтыя чарговыя тамы, мне ў калідоры хтосьці з палітзэкаў, бо там весь час людзі выходзяць, прыходзяць, хтосьці там з адвакатамі сустракаецца, хтосьці з крымінальнай справай, ну ідзе такая, як бы, ты в этом калідоры там можаш спаткацца, там я бачыў там і
Александра Федуту, там, і Фединіча Геннадія, там, ну, багато з Могли ким хоч там перекинутися, Так, нас ставили побач каля стіни, я, звичайно, якби, ну, нахабно переходив, так сказати, просив, каб отсунулись, це я просто зэки переходив, ми ще могли там некалькі слов сказати один одному, покуль нас там не шикали, це, значить, контролери, що хопить, там інакше горш буде. Ось, то мне хтось сказав, незнаёмый мне політзек, сказав, що Олесь, здається, вам дали Нобелевскую премию. Я степянуўся, тому что у меня не в голове было это присуджение, вось. Но мне это подтвердили, так сказать, что так, это так. И причем там ішла знайома адвокатка по коридору, з якою, значить, ми були знайомі, яка одразу віншую, Олесь, там все, там і інші там знайомі. Ну, все, стало зрозуміло, що це так. У вас була ейфорія? У мене було почуття, якби, ну, нешикане, якби це було нешикане все, це абсолютно нешикане було. Ось. І я там просто кричав у цьому покої, що гэтага не може бути, це не так, ну, це не може бути, тому що, ну, якби, гэтага не може бути просто, і все. Ось. Але цікаво, що слідчий, який вів нашу справу, там такі дядька з Головного управління слідчого комітету, ну, нами займалося Головне управління слідчого комітету, ось не гэтая структура. І він мені каже, він приходить потім праз пару дзён і каже, ну, коли от я знайомлюсь, він спеціально прийшов на мене поглядіти, значить, іншими очима, кого він тут спробує упакувати в турму, значить, все ж таки. І він приходить і говорить, що вы ведаете, Олесь Вікторович, на ви на мені так акуратно, що... А до того був на ви чи перейшов? На ви був. Він на ви, він якби так. Ви ведаете, от як тільки у нас було перше споткання після арешту, вы сказали, что вот вы меня арестовали, и это мне посприяет стать Нобелевским лауреатом, то вы угадали. Но я это не памятаю. Я ему сказал тогда это в якости худшей такой, ну, Попроку. Злости, да. Ну ты что-то, вот ты арестовал меня, мне за это Нобелевским лауреатом зробить. Вот так это было сказано, якби на такой, ну, якби полеміці певної. І він це згадав, і він прийшов, і це мені сказав. І я це, якби, ну так, мабуть, тому що він такий... Ви йому подякували? Я не пам'ятав це, але він мені нагадав про це, що це так було. Ну, нас затримали ж у липені 21 года, а це відбулося в кастричнику 22 года. Уже довгий час пройшов, там більше года, я не пам'ятав це, але він вспомнив, що я його попрокнув тим, що от ви затримуєте правооборонців і глядите, що ми станемо Нобелівськими лауреатами. Ну так воно відбулося. Ось. А яке у вас ставлення до гэтага чоловіка? Так? Ось до гэтых людей, які упеклі вас за крати? Яны, трэба сказаць, ну, павялі сябе не зусім прыстойна, сказаў. Не зусім, таму што нас затрымлівалі па справе, і мы былі больш за года у якасці абвінавачаных за неўплату падаткаў, і там па гэтым атрымлівалася па гэтых пакараннях, там у нас па першай частцы до 5 гадоў, ці до 3 гадоў, ну, от, от 0 до 3. Ось такое у нас было пакаранне. І от ён сидзеў, ламаў галаву, думаў, як бы нам болей навешаць. Ну, мабыць, ему там зверху сказали, что мало, там, тому что еще была эта 342 артыкул, там таксама до 3 гадоў, ну, то, что нам, як бы, предъявили. И тут 3, там 3 плюс, ну, по 4 атрымалася. Ну, мало. Не, это правоабаронцы, это Беляцкий, дайте им более. Як бы указание было такое, 100%. И вот яны ламали галаву апошнія месяцы. Спачатку мы сидели по 243 артыкуле, это неуплата податков. Яны ламали галаву, як нас упаковать поболее. И вот они придумали эту схему, значит, с контрабандой. Вось, выкликали эксперта, значит, з мытні. Пришел эксперт по прозвищу Шушкевич, он мне запомнился, то, что, який сказал, что, ну, в принципе, вот, коли полічыць, то это может быть магчыма, но тут трэба, як бы, падыход, як бы, асобны, потому что это першая такая справа в моей практице. Так мы так и засталіся одной вот такой справой, за якой, коли ты сам не провозишь эти гроши, и у тебя нема перевышения этой суммы, но тем не меньше на тебя вешают, так сказать, вялізную сумму, ось и ты становишься контрабандистом тих грошей, яких ти там не провозив, скажем так. Ось, вони, вот, якби, і там уже пошли термины от 8 до 12 годов, в залежности от той суммы, вот, яка была навешена на нас, и там уже вот в вынику
по артыкуле «Кантрабанда» 228 я атрымаў там 9 гадоў, по артыкуле 342 я атрымаў 3 гады, яны склалі іх разам, атрымалася 10. Ну, так там матэматыка такая цікавая, ну, арыфметыка, сказаў бы, што. Вось, 9 плюс 3 атрымалася 10. Ну, вот 10 я, так сказать, атрымаў. Мои калегі таксама, Валентин 9, Владзя Лапкович 7, Валентин Стефанович 9 гадоў. На жаль, Валентин яшчэ працягвае вот эту ножку несці. Самае непрыемнае в этой ситуации, калі ты маеш вялікі тэрмін і не ведаеш, калі ён скончыцца. Апошнія месяцы ўжо пашлі перамовы пра то, што, можа быць, нас там будуць мяняць, адпускаць. Да мяне ў калонію у лютым прыязджаў Роман Пратасевич, спрабаваў взяць інтэрв'ю. У лютым гэтага года 25-го. Раскажыце пра гэтую сустрэчу. Гэта было так, што мы сабраліся ісці на працу, раз полатрядзе затрымалі. Типа, вас не занарядзілі, вы застаецеся ў казарме. Што такое? У нас бригада там 30 чалавек, і 15 застаюцца. Потым праз гадзіну кажуць, давайте 5 на працу. Потым яшчэ праз гадзіну яшчэ 5 на працу. Урэшце мы прыходзім на КПП, кажуць, Беляцкі, застанься, іншыя ідзіце. Значит, мяне заводзяць. Вот, оказывается, вся эта система с працай была придумана, каб мяне адфільтраваць і завесці у штаб на сустрэчу з Романом Пратасевичем, які прадставіўся там рабочым нейкім, кажа, я рабочий зараз. Я кажу, серьезно? Так і прадставіўся? Так. Я кажу, а як же ты сюди попал, рабочий? Як хто тебе пустил? Ну вот, я блог веду, мне інтерв'ю треба взяти. Ну вы ж уже ведали, хто такі Роман Пратасевич, правильно? Я ведав, так. Уже ж было показано інтерв'ю по беларускім тэлевізіі, дзе ён плакаў там, значит, і так далей. І, ну, я, до речі, його зовсім не ведав у 20-м годзе, 21-м, для мене це невідомий там чоловік був. Але от коли вже по телевізії показали всі ці драматичні кадри, там, ось, це вже стало зразу, якби, я вже познайомився з ним заочно. Ось тому я його познав. І він каже, ну, от хочу взяти інтерв'ю. Я кажу, ні, я там не буду давати інтерв'ю. Ну, давайте я вас сфотографую. Я кажу, ні, не хочу, щоб ви мене фотографували. Ну, тоді скажіть, ці згодні ви, каб вас обміняли там на когось, значить, ці згодні ви на обмін? Я кажу, ну, це початок 25-го года. Вот, і я кажу, ну, в принципі, я якби не супраць, тому що зрозуміло було, що ситуація тут у нас не поліпшається і знаходиться далі в турмі. Ну, от у нас тільки Микола Статкевич, якби от такий він твердий чоловік, я його глибоко там поважаю, шаную його позицію. Но вже где-то якби певна ефективність твого знаходження, вона якби і застається з одного боку, ну вже якби вже і зашмат трохи, тому що 4 роки в турмі – це немало. Це кусок, кавалок життя, який ти просто якби хочеш не хочеш, ти весь час знаходишся в цьому напруженні, в ситуації, це виматує тебе як чоловіка там, ну, калі б сказали сидзець, як яно і было далей, я сидзеў бы. І сама ідэя гэтага абмена на кудысьці знікла. Вось меня не абмянялі там канкрэтна на кагосьці, але вот калі пачаліся гэтыя больш шырокія абмены палізняволеных на зняцце санкцый, яны ўжо такі фармат набылі, то я апынуўся вось в адной з гэтых груп, і зараз 13 снежня ўрэшце я выйшаў вот на волю. А якога вы меркавання пра Романа прытрымліваецеся? Як глядзіце на ягоны лёс? Я, па-перша, не ведаю ўсіх нюансаў да яго, проста рукі не дайшлі пагартаць добра там, як і што. Вось, но сыходзячы з апошніх дадзеных, што ён там зараз вядоўца на дзяржаўнай тэлевізіі, то видно, што он не проста, як у турме кажуць, ссучыўся, да, но он яшчэ і пачаў служыць, як бы так, верна. Вот. Ну, тут як бы я разумею, чалавек, які слабы, там, можа быць, яго зламалі, там, ён што-то там расказаў тое, што другі раз он не расказаў бы. Ну, слабы чалавек. Но калі ты ўжо пачынаеш свядома служыць тым, хто цябе вот, зламаў фактычна, перакінуўся на другі бок і пачынаеш ужо як бы свядома служыць, то это просто як бы, ну, здрада сваім прынцыпам, сваім меркаваннем, свайму чыну, як ты думаў, як ты жыў фактычна. Он здрадзіў, он сам закрэсліў сваё папярэдняе жыццё. Вось. І гэта
гэта яго выбар, ну хай ён з гэтым жыве до конца жыцця, малады чалавек, вот, хай ён жыве з гэтым. Я не падтрымліваю гэтага і лічу, што калі ўжо ты маеш нейкія свае меркаванні, не абавязкова пра гэта крычаць на плошчы. Вось беларусы такія, яны ж як бы в асноўным не любяць крычаць, да? Но багата хто з палізняволеных, практычна амаль все, яны паказалі, што яны трымаюцца сваіх перакананняў. У нас таких, як Роман, на одной руце можно перелічыць, а ўжо 5000 чалавек адсидзела. Вот. І ніхто там на коленях не ползаў асабліва, там перед адміністрацыяй галаву попелам не пасыпаў. Вот я прасидзеў 2,5 гады ў калоніі у Горках, у нас не было ніводнага палітзэка, хто бы павёў себе непрыстойна. Хто бы там змяніў свае погляды, там, ці там бегаў адміністрацыю, ці яшчэ што не. Вот таксама там добрая сотня прайшла за гэты час людзей, самых розных, там і працаўнікі, і хлопцы, і студэнты, там і старыя дзяды ўжо, там самыя розныя людзі, вось, і сидзяць там і за лайкі, там і за самыя розныя рэчы, но вот як бы гэта да гонару беларускіх палітвязняў, то, што яны трымаюць тыя вот як бы нягоды, якія сыплюцца на іх галаву, хаця это сур'ёзнае выпрабаванне. У людзей там сем'і развальваюцца, маёмасць адымаюць, ну разбураюць жыццё цалкам, працу забіраюць, всё, ты застаешься як бы, ну там десяткі людзей, якія просто без нічога засталіся, якія прайшлі там мне на вачах вот з палітвязняў, но яны не становяцца на калені, это наш гонар. Наша палітвязні – это соль нашага народу, можна сказаць. Ведаеце, ёсць жа у габрэяў такі прынцып, што калі табе твайму жыццю пагражае штосьці, то можна рабіць ўсё дзеля таго, каб выжыць. Вось як вы глядзіце, калі такі прынцып на беларускую турму пераводзяць? Ну, ёсць рамкі, все ж таки, эта турма, ну, па-першае, она не такая, как была ў 30-е гады, калі сапраўды людзей знішчалі фізічна. Вось, і ты там можаш фізічна выжыць, вот. Ну, калі тым больш, калі маеш нейкія прынцыпы і разуменне, дзе ты апынуўся там, то нормально. Ну, в тым плане, што людзі выжываюць, не гледзячы на ўсе там нечалавечае абыходжанне, часам збіванне нават. Мне ж распавядалі мае там палітзняволеныя зэкі, маладзейшыя просто хлопцы, калі іх білі в іншых калоніях, там просто начальнік калоніі Шклоўскай там збіваў людзей. Это было в 20-е гады сам. Вот человек приходит, скажет, он меня бил там, за то, что я говорю на белорусской мове. Вот он мне стукнул, подошел, дал по голове, значит, вот, за мову били. Вот, потому что для их мова это маркер уже, что это вороги, значит, когда они по-белорусски говорят. Докладно так, как в 30-е годы, когда они расстреливали там этих белорусскомовных, інтэлігенцыю беларускамоўную. Дарэчы, я ведаю, што вы неяк прымусілі следчага з вамі па-беларуску гаварыць. Ну, гэта была моя паслядоўная пазіцыя. Гаварыць па-беларуску, весці дакументацыю, весці допыты на беларускай мове, все это праводзілася. Вось, як бы самі следчыя гэта зрабілі, в адрозненне ад суддзі, якая адмовілася, так сказать, весці працэс на беларускай мове, адмовілася даваць перакладчыка. Урэшце это звялося до таго, што я адмовіўся даваць паказанні, таму што, ну, як бы я не хацеў даваць паказанні. А яна патрабавала, каб вы гаварылі па-расейску? Яна гаварыла, гаварыце па-беларуску, я вас разумею. Я пачынаю гаварыць, я бачу, што яна не разумее. Яна не разумее нюансаў, она не разумее словаў. Ну, реально, як бы чалавек не валодае дастаткова беларускай мовай, то пра што мне з ёй гаварыць? А вы спрабавалі заклікаць, замяніць суддзю на тую, хто будзе разумець беларуску? Так, мы давали адвод, у першы ж дзень я и Валентин Стефанович, мы дали отвод судье, ну, как бы, она пошла, пораилась, пришла и сказала, что не, я застаюся. Пораилась сама с собой, сказала, что я застаюся. Кошмар, просто кошмар. Вот, ну, вот такая ситуация. Ведаеце, вы ўжо не раз згадвалі і пра Валентина Стефановича, і пра Уладзя Лапковіча, гэта вясноўцы, ваши паплечнікі. І мяне вельмі кранула, калі Уладзя Лапковіч, калі выйшаў з турмы, сказаў, што першы званок ён зрабіў не сваёй сям'і, жонцы і дзецям, а пазваніў вам. І вось, ведаеце, для мяне гэта нейкі такі паказчык, ну, еднасці, так, і нейкай вось блізкасці каштоўнаснай. Як вы ўвогуле сталі паплечнікамі? Вось вы ўтрох. Вас нават называюць, ведаеце, 3 рыцары беларускія. Ну, калі весна была зарэгістравана ў 98 годзе, то Валентин і Уладзя, яны былі актывістамі Маладога фронта на той час.
Але абодва юрысты вучыліся ў розных ВНУ, але былі юрыстамі. Калі мы зарэгістравалі весну, то пачалі шукаць людзей неабыякавых, якія зацікаўленыя у праваабарончай працы і маюць адпаведную адукацыю. То спачатку прыйшоў Валентин, за ім Ладзя, хаця Ладзю ведаю таксама з 96-го года, но он прыйшоў там в 2000 годзе ці в 2001, а Валентин прыйшоў в 98 годзе. Вось, то от з тых часоў мы разам. І жыццё – это вялікі кавалак жыцця, мы практычна ўвесь час працуем разам, але вот это выпрабаванне там судом, выпрабаванне турмою потым, яны хіба што найбольш цяжкі час, і я там вельмі рады, што ён выйшаў, просто там шчаслівы, то, што ён выйшаў, бо у мяне это ўжо як бы пэўны вопыт быў, і вот эта Нобелевская прэмія давала мне пэўную ўсё ж такі асцярогу, там я ведаў, што, ну, прынамсі спадзяваўся, і так адчувалася, што ўлады это улічваюць, эту Нобелевскую прэмію. Хаця там і трымалі мяне на агульных як бы умовах, але ў той жа час відавочна, што ну пэўную мяжу там яны атрымалі інструкцыі зноў, што Беляцкая не шапаць там, скажам, там в розных сітуацыях. Вось мне там не пусцілі па 411 артыкуле, не дадавалі там гэтыя чарговыя тэрміны, не зачынілі ў закрытую турму, як от Лапковіча Стефановича, таму што я не ведаў про то, што яны сидзелі вот в этом годзе, яны реально пайшлі як бы на новое там, вот іх з калоніі забралі спачатку Магілёўскую турму. Адзін сидзеў у Магілёве ў калоніі, другі ў Шклове. З Магілёўскай турмы перавялі ў Жодзінскую турму, абодвух. У Ладзе врэшце выйшаў, Владимир Лапкович выйшаў на волю, Валентин Стефанович ще працягвае там сидзець. І, ну, гэта мае паплечнікі, я вельмі рады, што Ладзя выйшаў і што зараз ён можа пабачыць сваіх дзяцей, у ж 3 дзяцей, таксама такое нечалавечае абыходжанне, калі ён не бачыў ні дзяцей, ні сям'ю, нічога, это все вельмі цяжка, бо это той час, калі трэба займацца дзецьмі, выхоўваць дзяцей, ён не меў этой магчымасці. Это такі дадатковы, я сказаў, уплыў быў на яго, ну ён год на это вытрымаў, все, выйшаў з турмы зараз, і я вельмі рады, што так все, ну, як бы ідзе зараз. Ведаеце, кітайскі нобелеўскі лаўрэат прэміі міру Лю Сяабо, ён загінуў у турме, памёр у турме ў 2017 годзе, то бок ён не дажыў да вызвалення. І ведаеце, вось у вас не было страху, што як бы гэты перыяд ён можа не скончыцца, так? Таму што ну гэта ж такая сістэма, мы ведаем, хто такі Лукашенко, і цяжка сказаць, калі ён спыніцца, калі ён адчуе, што ну пасядзеў дастаткова. Можа быць, ён увогуле, вось многія сядзяць як бы дагэтуль, невядома, калі скончыцца гэты тэрмін. Вось гэта тое, пра што вы казалі. Ну, у беларускіх турмах таксама за гэты час памёрлі палітзняволеныя людзі, якіх я там асабіста ведаў. Это Вітольда Шурак у Шклоўскай калоніі і Алесь Пушкін у Гродзенскай крытай турме. З Алесем Пушкінам мы там працавалі разам, рабілі акцыі супольныя, ось праваабарончыя, там арганізоўвалі мерапрыемствы, там выстаўлялі падцэнзурных мастакоў калісьці на пачатку 2000-х гадоў. Зусім недавно там мы выдалі ягоную кніжку турэмных малюнкаў, які ён рабіў, калі сидзеў на сутках у Смаргонскай там этой каталажцы. Вось. І мы былі як бы такімі старымі сябрамі. Я памятаю яго яшчэ з канца 80-х, калі ён арганізоўваў акцыі пратэсту каля тэатральна-мастацкага інстытута тады, вось так. Ён тады выходзіў на 25 сакавіка, пратэставаў ужо быўшы студэнтам. Но яму давалася тады пазбягаць крымінальнай адказнасці, бо ён сам ветэран этой афганскай вайны, но афганцаў у нас не чапалі тады. Дзякуючы гэтаму толькі ён тады не сеў у турму, хаця быў асуджаны таксама, атрымаў там завочны нейкі тэрмін. Вось. І ён меў выразную грамадзянскую пазіцыю, Алесь, но, на жаль, это прывяло до таго, што ён патрапіў у турму і памёр у турме, у Гродзенскай турме пры такіх не до конца высветленай сітуацыі. Вось. З таго я размаўляў з людзьмі, якія сидзелі побач з ім, потым патрапілі да нас у калонію, якія распавядалі, што адназначна яму была не аказана медыцынская дапамога, адпаведная, якая мусила быць аказана. Ему просто не дапамаглі. Вось то, што мне казалі, я перадаю, я сам не ведаю, я там не быў, але перадаю то, што як бы было. Вось. І смерць Вітольда Шурка таксама, она вельмі такая. Чалавек памёр ад сэрца, седзячы ў ШИЗО, ў штрафным ізалятары, значит, кому не аказалі дапамогу. Час таксама, это як мінімум. Уже не кажучы пра то, што
может быть, они повинны были оказать, но там треба проводить расследование. Просто и по одним, и по другим выпадку нормальное расследование. Что отбылось, чему померли полізняволенные. Вот. Я думаю, что улады як минимум там проявили, значит, вот такое неоказание своечасовой медицинской допомоги, а может быть и специально не оказывали эту допомогу, на жаль. Тому питання здоров'я там, это, якби, оно було у мене так само, там, що треба було глядіти за здоров'ям. Были проблемы, які не вырашаліся. Я ў больничку потрапіў, у центральную больницу, у Калядзічы, потрапіў толькі ўлетку 25-го года гэтага, дзе мне зрабілі аперацыю на нозе. Як там да вас ставіліся? Добра вельмі. В больнице все добра, все там сучасная новая больница, доктары, яны, мабыць, працуюць на волі таксама, ну, абсолютно як да чалавека, якому трэба аказаць дапамогу. Вось. Но год мяне вывозили, я, так сказать, год не мог выехать на эту больницу и реально там терпел. Мне было и болюче до всего, мне незразумело, ці будзе развиваться эта хвороба. Трэба было робить операцию просто еще год назад, скажем. Мне зрабили праз год, это все тягнули, мурыжили, ну, праз год рэшце-рэшт зрабили, ну, и зараз я еще мушу там займаться этой своей ногой, там аднаўляцца, вось. То, конечно, пытание, что там будет с твоим здоровьем, там уже только и спадзяйся на Бога, что все будет добро, потому что ўзровень медицины невысокі. З одного боку, калі у людей там некие крызы адбываліся, такие сур'ёзныя хваробы, то выкликали хуткую дапамогу, з горак приезжала хуткая дапамога, забирая, звычайно, зняволена, адвозить в городскую больницу. Там ему оказывают эту дапамогу, калі там инфаркт, инсульт, там некие іншыя такие сур'ёзныя хваробы. Но чым лячыць у самой калоніі там няма, там толькі таблеткі даюць, бо няма ніякага абсталявання. Ну, тэрапеўты, дактары все нормальныя, яны стараюцца там дапамагчы, чым яны могуць, але што ён можа, калі ў яго там як бы асабліва-то няма чым дапамагаць. Вось. Таму толькі заставалася спадзявацца, што нічога горша не здарыцца і што як бы арганізм не падвядзе цябе, што ты зможаш як бы там дасядзець вось да вызвалення. Хочу таксама спытаць у вас пра вясновак, якія знаходзяцца за кратамі, Марфу Рабкову, Насту Лойку. Як яны прыйшлі ў вясну? Наста прыйшла больш 10 гадоў таму, вось, но она, дарэчы, потым сышла з весны, вось, она прапрацавала ў весне там каля 6 гадоў, 5-6 гадоў, здаецца, вось так дзесьці. Ну, ёй з'явілася цікавасць, там яны стварылі новую арганізацыю, она перайшла в эту арганізацыю, але, безумоўна, там контакты такія чалавечыя і працоўныя мы падтрымлівалі, таму што, ну, она реальная праваабаронка, там, она з 19 гадоў, она круціцца в этом, і ёй это такова лакія жыцця. Марфа пришла не так давно, перед выборами, годы за полторы, может быть, в 19-м году, 18-м, но вот у гэты час на хвалі вот такой громадской молодевой активности, потому что мы выразно зауважили, як вот у этой годы с 16, 17, 18, 19 резко почала подниматься громадская молодевая активность. У нас з'явілася шмат волонтеров, десятки літаральна там. Хотя на початку 2000-х это была проблема знайсці волонтеров. Вось, неяк так, люди не все, нават моладзь, яны не зусім разумелі, што такія правы чалавека, што такія праваабарончыя арганізацыі. А вот ужо ў гэтыя гады недаўнія, то у нас десятки волонтеров пайшлі ў грамадскія праваабарончыя арганізацыі, і к нам, і к другим таксама праваабаронцам. Вось. Вось з гэтай хваляй таксама прыйшла і Марфа Рабкова. Она стала ў нас працаваць як каардынатаркай менавіта валанцёрскага руху. І падчас выбараў да нас тысячы ўжо моладзі далучыліся, якія займаліся назіраннем на выбарах, якія займаліся маніторынгам судоў, дапамагалі вось як бы збіраць інфармацыю, перасэнсоўваць эту інфармацыю. Она вельмі моцна дапамагала вось у гэтай працы. І она такія пантаны, вельмі хороший, светлый чалавек. Вось. І, на жаль, і маладая, як бы все, от і арыштавалі, далі там нейкія неверагодныя тэрміны. І вось менавіта гэта мяне як бы больш за ўсё абурае. Марфе было 25, ёй даюць 15 год. Вам, Алесь, даюць 10, Марфе 15. Чым гэта можна вытлумачыць увогуле?
Ну, своя логика Губопика, потому что Е-справу вел Губопик, это такое амаль-эсэсовское подразделение, такая железная гвардия, да, Лукашенки, да, які шукаюць ворагаў паўсюль, дзе толькі можна. І для іх, як бы, небяспечныя групы рызыкі былі яшчэ да 20-го года. Это люди, звязаныя з моладзевым анархісцкім рухам і футбольныя фанаты. Вось яны далбілі тыя групы яшчэ там в ранейшыя гады. Вось, і людзі траплялі, тыя фанаты яшчэ сидзелі там футбольныя, і таксама анархісты, актывісты, яны трапляліся там значна раней. Вось. Можа быць, это звязана з гэтым, я думаю, таму што яна была такой грамадскай актывісткай там з маладых гадоў, і ўрэшце справу перакруцілі, як бы она не столькі за там, ну, все это сумясцілі разам. Вот есть актыўнасць праваабарончую, моладзевая актыўнасцю, хаця вось тыя гады, калі яна працавала з намі і як валанцёрка, і ўжо як сябра весны канкрэтна, яна займалася толькі праваабарончай дзейнасцю, нічым іншым. Это ўжо быў яе свядомы выбар. Сказать. Вот она была разом с нами, она была сябром нашей команды. И она потерпела як правоабаронка, ось фактично так. Тому что там мы ведаем, як зараз легко зрабіць там здрадніка радзімы, шпіона, там все это выписывается только на раз-два. Вось. И в ее выпадку вот она апынулася у таким вот непрыемным становішчы. Яна мае праблемы са здароўем, но я спадзяюся, што яна таксама выйдзе ў бліжэйшы час, як і Валентин Стефанович. Это наша, як бы, ну, такая великое спадзяванне, што працэс вызвалення палітзняволеных ён працягнецца і ў бліжэйшы час. Як выглядала праца вясны ў 20-м годзе? Што адбывалася ў той час? Я думаю, запыты у вас былі проста тысячы на дапамогу. Но мы стараліся рабіць все, што маглі. Мы маральна рыхтаваліся і маральна, і стараліся структурна рыхтавацца да таго, што адбудзецца, бо нечакана для нас, як і для многіх, вось эта актыўнасць народная, она пачала просто з этой дзежкі, як цеста, значыць, выбухаць. Вось ніхто не чакаў таго, што будзе ў 20-м годзе. Можа, хтосьці там чакаў, не ведаю. Но мы дакладна, думалі, што все это будзе неяк, ну, цішэй, там, спакойней, там, вот, і не так, як бы, ярка і актыўна. Ну, склаліся тут шмат фактараў, якія прывялі вось да гэтай актыўнасці, і тое, што не зарэгістравалі там першых кандыдатаў, то што там Віктара Бабарыку і іншых, вось, калі людзі сабралі сотні тысяч подпісаў. І это ўжо адразу паказала, што грамадства узбуджана, што оно шукае нейкага выйсця, што ўжо Лукашенко дастаў, так груба кажучы, то, што казалі, да, ўжо колькі яму можна сидзець там, хай злазіць, там, все, іншы хай прыйдзе, нейкі новы чалавек. Вось. Тых людзей нават такія не цікавілі палітыка, і яны, як бы, такі прынцып быў. Выросла новое пакаленне моладзі. Вот то, пра што я казаў, што вот гэтыя валанцёры, якія прыходзілі да нас, яны ж прадстаўнікі гэтага новага пакалення, якое ўжо думае па-еўрапейску, хоча жыць нармальна. Это десятки тысяч айцішнікаў па Беларусі, якім ввогуле эта ўлада, это штось дзікае, так? І не ўспрыманне адпаведнай ўлады імі, ну, там спроба спачатку заігрываць, мы ведаем, там розныя сітуацыі былі, бо это былі грошы, якія падаюць з неба ў дзяржаву, ніхто не ведалі, што заводаў няма, там не трэба ніякую руду, там машыны это рабіць, і грошы ідуць, значит, адкуль, што, як? Я думаю, что Лукашенко так и досюль не мог зразумець, что это такое, там, до самого апошняга там часу. Вось. И пришли новые люди, просто массово, просто змянілася само грамадства. Вот то, як оно было там в 94-м годзе, калі Лукашенко пришел до ўлады, ці калі весна засновалась. И тая Беларусь, якая была ў 20-м годзе, это розная Беларусі ўжо. Розныя Беларусі. Старыя людзі адышлі. Вот это прасавецкае пакаленне, фактычна, оно ўжо адыходзіць там, вось. Уже амаль адышло. Прыйшло новое пакаленне з новымі патрабаваннямі, з новымі стандартамі, з новым отношением к правам человека, к смяротнаму пакаранню. Все меняется, вось. И вот эта печка цёплая еўрапейскага звяза, это контакты бесконцы, якія ішлі дзесяцігоддзямі, наша там праца, наколькі яна там не была, но все ж таки мы штосьці рабілі там. Все это дало свой эффект вот, у 20-м годзе, что просто грамадства абурылася, калі выборы пачалі так бессаромна фальсіфіковвацца. Вось, калі пачалі там плеваць на рэгістрацыю, калі стало зразумела, што это выборы ператвараюцца в фарс, это абурыла людзей, просто абурыла. Прычым моладзь у першую чаргу, але таксама і старэйшых, так, бо мы і раней ведалі, што там
36% по опытываниях, там, до 40% людей ведали, что выборы сфальсификованы, но мы никак не могли достучаться до іншай частки, что іншие лечили, что ну раз идешь, кидаешь бюллетень, все нормально. Но оказалось, что зараз ситуация поменялась. Вот это недовер, массовый недовер до выников выборов, і рэакцыя абурэння на гвалт, які пачаўся ў звязку там з выбарамі, з затрыманнямі тысяч людзей, яны далі вот такі выбуховы эфект. Мы рыхтаваліся да гэта. Это не першая выбарчая кампанія, у якой мы удзельнічаем, назіраем, дапамагаем. Вы ва ўсіх удзельнічаеце? Фактычна, да. З 2000 года фактычна все кампаніі мы не пропускали. Но мы упершыню як бы вот адчулі то, что это может быть что-то такое надзвычайное вот где-то за некалькі месяцаў толькі. Вось. При регистрации асабліва, при наступных акциях. И потым, калі вот сышліся три, так сказать, беларускія там свободы, леди свободы, вось, якія подняли гэты сцяг, значит, демократычных выборов, это стало ввогуле фантастычна, уникально, потому что у нас гэтага не было, и у нас это уже не будет. Кожная, ну, история не повторяется она. Тут все так супало. И нават не маючы палітычнага вопыта на пачатку, вось тыя кандыдатка ў прэзідэнты, плюс я памочніцы там з розных каманд, да, якія стварылі вот эту вот вобраз, так сказать, светлый вобраз такой жаночай, дэмакратычнай Беларусі, она, конечно, зачароўвала. Вось. Но в той же час я адчуваў, што можа быць і жорсткая рэакцыя на это, прычым сігналы ўвесь час ішлі, што гэта можа быць, таму мы рыхтаваліся, мы максімальна рыхтаваліся да магчымых рэпрэсіяў. Калі яны пачаліся, мы натуральна рабілі все, што мы маглі, бо зноў ж мы не чакалі такога маштаба рэпрэсіяў, што тысячы людзей адразу з першага дня патрапяць у зняволенне, і гэтыя тысячы будуць накаплівацца, накаплівацца, накаплівацца там бесконца. І вот такія маштабы гвалту, збіванняў, там смерці, значит, все, што у нас вот як бы было звязана з гэтымі выбарамі і наступным там перыядам, які шлейфам цягнуўся і працягвае цягнуцца фактычна да апошняга дня, таму што мы кожны раз чытаем сёння звесткі пра новых затрыманні, новыя арышты, новыя суды. Все это ёсць як бы вот як бы адна непарыўная зараз лінія, вось гэта чорная. І мы спрабавалі дапамагаць там людзям і збітым, пачалі дакументаваць гэтыя факты, то, што раней это было значна там, ну, прасцей, скажем, калі это было некалькі чалавек, а тут тысячы людзей, якія былі як бы гвалт атрымалі ў дачыненні да сябе. Мы спрабавалі дапамагаць палітзняволеным, і да мяне ў калоніі людзі падыходзілі, дзякавалі таму, што вот, на што я ведаў, што весна працуе, таму што падыходзілі, дзякавалі, што мы там адчуваем гэту вот дапамогу весны, не буду казаць якую, но адчуваем. Вось. І гэта было важна і для палітзняволеных, і важна, ў прынцыпе, вот, як паказальнік такой салідарнасці. То, што мы маглі зрабіць, мы рабілі. І мы рабілі гэта да апошняга дня, пакуль нас не арыштавалі. Это была яшчэ адна прычына, чаму мы не з'ехалі. У ліпені 21 года былі арыштаваны, таму што нам трэба было быць там той час у Беларусі, дапамагаць да апошняга вось людзям, які тым, чым мы маглі дапамагчы. І ведаеце, у гэтым сэнсе многія, я ў тым ліку, спадзяваліся, што, можа быць, Лукашенко правядзе новыя выбары ў 25-м годзе і на гэтым рэпрэсіі спыняцца, так? Таму што ніхто не мог уявіць, што гэта будзе працягвацца больш за 5 гадоў. Ну, вось гэта там тэрмін. Ну, кшталту ўсё. Выбары правёў, напісаў сабе колькі хочаш працэнтаў, ніякіх пратэстаў ужо няма. І здавалася, ну, ўсё, як бы, все, ты зацвердзіў сваё там становішча новае, так, все змірыліся з тым, што як бы вось так ёсць. І пасля гэтага, прынамсі, рэпрэсіі спыняцца. Як бы, добра, хай людзі як бы вось будуць дасічваць некаторыя, там мы з гэтым там як грамадства можам як бы змірыцца, но хаця б новых перастануць саджаць. Не, нічога не дапамагло, ён працягвае па сённяшні дзень саджаць новых і новых і новых зняволеных. І ў гэтым сэнсе як бы вялікае пытанне ва ўсіх, што можа прымусіць яго спыніцца? Чаму ён не спыняецца? Створана такая сістэма рэпрэсіўная, якая не можа спыніць сваю хаду. Это яшчэ раз нагадвае сталінскія часы, дзе рэпрэсіі ішлі да апошняга дня жыцця Сталіна, скажем так. І калі это ўжо механізм запушчаны, то спыніць яго не так проста. У іх ёсць свая логіка. Чаму яны это робяць? Это бяспека
бяспека іх. Яны забяспечваюць, стараюцца стварыць такую атмасферу страха, магчымасці кіравання далейшага, а для гэтага патрэбны ахвяры. Вось это вот як бы молах гэты, ён шукае новых ахвяр, і ён іх там шукае самых разнастайных, дзе хочаш там і хто хочаш. Прычым гэта ідзе ўжо ў глыбіню грамадства, это не датычыць толькі актывістаў грамадскіх. Та ж сістэма, напрыклад, ЛТП зараз, это што? Это ёсць. Это ёсць таксама рэпрэсіўная сістэма ў дачыненні там, ну, да самых нізкіх неабароненых там слаёў насельніцтва, скажам. Бо многія з сядзельцаў, там, якія зараз там сядзяць у калоніі, яны пасля тэрміну яны мусяць яшчэ год-паўтара быць в ЛТП, напрыклад. Вот, все, ім уже вынесены прысуд. Ён выходзіць за браму з калоніі, яго прынимаюць там, ці назаўтра прыходзіць дадому, там пакуйся, все, і паехаў, значит. Это бесплатная працоўная сила, это бесплатные лагеры фактычныя і так званы порядок. Вот это наведение порядка, это ідэя, значит, фікс, якую там Сталин свой час наводзіў порядок, такі гэты зараз наводзіць порядок такімі ж метадамі. Яны распаўсюджваюцца на все грамадства. Я чуў не адзін раз ад простых зняволеных, што міліцыі далі шмат правоў. Милиции дали шмат сил, там, ментам дали там, шмат сил, и все. Они так это реагируют, потому что отчувают это безмежжа беззаконня улады. Ось безмежжа, то, якое атрымала зараз улада на прымяненне так гвалту, дачынення як да палітычных, так і да простых людзей. Вось і да іх, да самага там нізкага там узроўню, скажем, маргінальнага ўзроўню людзей, якія там, скажем, ну, любяць каля магазинаў там патусавацца, там выпіць што-небудзь, вот, ну, такое. І яны зараз знаходзяцца пад гэтым ціскам, таму што ўжо калі машына рэпрэсіўная пачала працаваць, она не разбірае, хто ты. Бізнесмен ты, там, актор, там, лаўрэат прэміі, як зараз считаешь, там, якой-небудзь. Это не важно, все. Калі ты потрапіў в эту, як бы, сістэму, і дзесьці ты высовываешься, яна тебе адразае руки, ногі, ці галаву, і все, і, як бы, жыве далей. Рэпрэсіўныя сістэмы працуюць па сваіх законах. Як іх спыніць? Вот чаму мы зараз патрабуем спынення рэпрэсій і не адмену санкцый, пакуль не скончыцца этой рэпрэсіі, пакуль не пачнецца, хаця бы не спыняцца рэпрэсіі, скажем так. І пакуль все палізняволеныя не выйдуць на волю. Таму што таксама нельга пакідаць палізняволеных у нашых турмах. Іх трэба выцягваць па-любому. Вось пайшоў гэты працэс, наступны крок спынення ўсіх рэпрэсіяў і ну, толькі так, таму што інакш размаўляць з гэтым рэжымам нельга, адмяняць санкцыі нельга, трэба працягваць на яго ціснуць і дабівацца поўнага спынення рэпрэсій. Не было б гэтых санкцый, не было б, так сказаць, мы б сидзелі яшчэ. У гэтым сэнсе вы вельмі паслядоўныя, таму што я згадваю інтэрв'ю току 19-го года, і вы таксама тады казалі, што такі адзін з эфектыўных спосабаў ціску на рэжымы, з якімі немагчыма па-нармальнаму дамаўляцца, гэта санкцыі. Можаце патлумачыць для тых людзей, якія ўсё роўна не разумеюць, як працуе гэты інструмент, у чым ягоная сутнасць, так чаму менавіта гэты спосаб ціску можа спрацаваць у выпадку Беларусі. Вот як бы сама сістэма ўлады Лукашенко пабудавана на пэўным сацыяльным кантракце з людзьмі. Нават улічваючы то, што людзі яго не любяць, людзі за яго ніколі б не прагаласавалі, але многія пагаджаюцца на такі лад жыцця. Калі ён мае магчымасць атрымаць працу, нейкае сацыяльнае забеспячэнне, няхай сабе слабенькую, але медыцыну, больш-менш нармальныя дарогі, транспарт, ну вот то, што стварае твой жыццёвы мір. І той, што дазваляе табе гадаваць дзяцей, там, мець сваю кватэру, машыну, скажам, ну, што зараз такі мінімальны мінімум для нармальнага пражывання, нармальнага простага чалавека, скажам. Вот это вот то, што людзям важна. Калі эканамічна сістэма Лукашенко адбудавана, эта сістэма, яна не будзе забяспечваць это мінімальны мінімум, калі будзе разарваны гэты сацыяльны кантракт, не выкананы з боку ўладаў, безумоўна тады проста няўхільна будзе абурэнне. Будзе самага рознага выгляду абурення, і змагацца тады прыйдзецца уладам не толькі з палітычнымі грамадскімі актывістамі, а так, як это было ў 2020 годзе, калі сотні тысяч людзей патрабуюць, ну, сацыяльных правоў,
патрабуюць нармальнага жыцця, спынення інфляцыі, нармальна заробку. Вось то, што ўлады павінны гэта забяспечваць і так. І людзі як бы разумеюць это, што ёсць улады. Ну ладно, мы яго не любім, но вот он дае нам магчымасць жыць, будзем жыць. Мы самі па сабе, а яны там самі па сабе. Вось это вот як бы логіка багата каго з тых, хто жыве зараз у Беларусі. І надзвычай важна падтрымліваць гэты мінімальны эканамічны ўзровень для ўладаў. Зараз у іх узніклі вялікія праблемы ў звязку з тым, што пачала прасядаць эканоміка ў Расіі. Яны атрымліваюць прамысловасць, фактычна экспорт прамысловасці ў гэтым годзе рэзка ўпаў, Расія не купляе гэтыя трактары, машыны, куды іх дзіваць, за што бюджэт трымаць, як плаціць міліцыянтам, як плаціць сацыяльным працаўнікам, за што трымаць больніцы, школы, все іншае. Гэта ж трэба грошы, як бы там ні было. Хочаш, не хочаш, Лукашенко вымушаны зараз круціцца, як той юн на патэльні. І фактычна санкцыі, яны прымушаюць яго ісці на перамовы, таму што яму трэба адмена санкцый, яму трэба нейкія паступленні грашовыя не толькі з боку Расіі, там ад Калі, ад авіятранспарта, скажам, яму паўсюль як бы трэба некуль грошы браць. Вось. Чаму важна, каб былі адкрыты для яго пераходы там з Літвой, з Польшай, таму што это жывыя грошы. Любая межа это грошы, там это мыта, это транспорт, это багато, так сказать, там мільёны, кантрабанда цыгарэт у выпадку Беларусі. Десяткі мільёнаў даляраў там і еўра, якія вот ідуць праз толькі таму, што ты маеш кавалак межы, скажам. Вось это для яго надзвычай важна. Вось, і таму эканамічныя санкцыі, хоць яны як бы некаторыя лічаць, што яны б'юць па людзям, яны найперш б'юць па ўладам, таму што ўлада не можа тады выканаць свой сацыяльны кантракт. Вось які яны абяцаюць людзям, які яны гавораць, што мы выконваем, мы все робім для этой дзяржавы. Но як вы яго робіце, калі вы абкладзеныя санкцыямі, як вы як сабака ў рыпіхах у гэтых санкцыях, калі у вас няма добрых суседзяў, вы пасварыліся з усімі суседзямі апроч Расіі, вось. Як вы збіраецеся жыць, калі у вас зачыненыя ўсе межы, вось. Таму, хочаш не хочаш, ён вымушаны выпускаць палізняволеных. Інакш бы мы сидзелі і далей у гэтых турмах. І я думаю, што механізм эканамічных санкцый у нашай сітуацыі, улічваючы, што Беларусь з'яўляецца транзітнай краінай, это не выспа, як Куба. Вось і народ у нас як бы не будзе цярпець все ж таки такого давядзення да жабрацтва, як, на жаль, кубінскі народ, вот его там прымусілі жыць літаральна там за копейкі, там заробкі по 10-15 даляраў в месяц, і все, і людзі па талонах ежу атрымліваюць, і все разваливаецца просто. У нас як бы людзі не прывучаныя да такога, таму трэба працягваць ціснуць на рэжым, трэба працягваць дабівацца спынення рэпрэсій, і ў перспектыве все ж таки дэмакратызацыі сітуацыі ў краіне, каб дазволіла ўрэшце вярнуцца туды і нам. Вы бачылі Святлану Ціхановскую ў 2020 годзе у трыумвіраце, як гэта все адбывалася. Ну і пасля першыя крокі ў замежжы, так. Цяпер, калі вы вызваліліся, Святлана вас сустракала з буса. Ці маглі вы паверыць яшчэ ў 2020 годзе, што яна захавае вось гэтае нейкае лідарства ў эміграцыі? Увогуле, які былі вашы эмоцыі, калі вы пабачылі, як зараз тут все выглядае? Мы былі абмежаваны ў атрыманні інфармацыі, ввогуле, все, што датычыцца там жыцця эміграцыі, ну, рэальна ніякай інфармацыі ніадкуль мы не атрымлівалі, і все, што я тут бачу зараз, гэта для мяне нова. Это тыя шматлікія ініцыятывы, тыя актывісты, якія працавалі ў Беларусі, якія перабраліся, вымушаныя былі пакінуць Беларусь, перабраліся там у Літву, у Польшу. Я вельмі ўсцешаны ў тым, што гэтыя ініцыятывы не зніклі. Людзі не зніклі, людзі працягваюць працаваць, это самае галоўнае. Это самае галоўнае. Бо самае цяжкое ў нашай сітуацыі это расчараванне, калі людзі сходзяць сваё прыватнае жыццё, кідаюць, расчароўваюцца і адыходзяць ад актыўнай грамадскай працы. Я вельмі рады, што і палітычныя актывісты, і лідары партыйных партый, вось, і Святлана Ціхановская, яна ўвогуле набралася вопыту за гэты час, яна сапраўды стала вопытным палітыкам, рэальным палітыкам, бо пачынала яна фактычна з нуля. Вось, і вельмі хутка, у 20-е гады тады ёй прыйшлося набіраць вось эту вышыню,
І яна дастойна як бы прадстаўляе, рэпрэзентуе зараз грамадзянскую беларускую супольнасць як палітычны лідар. Бо тое, што за яе галасавала мільёны, это бясспрэчна. Я просто там десяткі людзей у турме бачыў, якія мала цікавяцца палітыкай, якія кажуць: да, мы галасавалі за ту дзеўку, бо ты стары там пень дастаў нас, вот она прыгожая такая, мы за яе галасавалі. Там дзяды такія ўжо, па 70 гадоў з Палесся там вось. І гэта так, яны просто... Мне самому это было дзіўна, што ну, хаця вот пачынаеш з імі гаварыць, там мама не гаруй, там як бы яшчэ Савецкі Союз в галаве, так сказать, жыве. Но іх Лукашенко ўжо дастаў, яны ўжо гатовы хоць як бы вот за яе толькі, таму што новы свежы твар, там вот як бы такая як бы правильно гаворыць, все нормально. Вось то это прыемна, што яна не згубіла, наадварот развілася як палітык, і гэта вельмі важна для нас, таму што яна мае вось гэтую легітымізацыю, якую выдалі людзі сваімі бюлетэнямі, мільёны беларусаў падчас галасавання. Няхай іх не палічылі, няхай іх не прызналі, но тое, што это было, тут это бясспрэчна. Это мы можам пацвердзіць, мы бачылі, і тыя, хто хоць трошкі аналізаваў сітуацыю, там, маніторыў гэту сітуацыю, то я думаю, што пагодзіцца з гэтым, што яна мае гэтую легітымізацыю. Для нас это вельмі важна. Вы ўжо згадалі, што ясна, што вы існавалі ў такім інфармацыйным вакууме і бралі інфармацыю, як бы не гучала дзіўна, ад Скабеевай умоўна. Як вы фільтравалі увогуле вось гэтай крупінкі інфармацыі ад прапаганды, як прасейвалі гэтую інфармацыю? І ўвогуле, які у вас былі ўражанні, калі вы слухалі Скабееву, вось яе вось гэтым напорам, які можна уявіць? Ну, на пачатку у меня там розныя перыяды былі. Да пасадкі я ввогуле не ведаў, хто яна такая, не глядзеў гэтую перадачу, я ввогуле не ведаў, і што такое 60 минут. Потым, калі першыя месяцы, значыць, уже стаіць эта скрыня, там, это балбоча, значыць, і калі камеры ўключалі, я пратэставаў кожны раз, я патрабаваў, каб это выключылі. Вось. Но потым, калі пачалася вайна асабліва, я пачаў сам глядзець, сам ужо глядзець і сам прасіць, каб вот мне гэты час там камеры выдзелілі менавіта на эту перадачу. Все астатняе глядзіце, што хочаце, музыку, там, кіно, но вот дайце мне паглядзець. Таму што яна будуе свае перадачы прафесійна, сказаў бы. Яна выкарыстоўвае фактуру вельмі розную. Яна падае сюжэты з нейкіх замежных сродкаў масавай інфармацыі, вось, якія датычныя міжнароднага жыцця і адносіны, там, напрыклад, там, еўрапейскай звязы Украіны, Украіны з США, там, Расіі, США, там, это все ідзе ў яе такімі лініямі. Вось, і там дастаткова інфармацыі, не трэба вышукваць там як крупінкі, багата там реально. Но інтэрпрэтацыя этой інфармацыі, каментары, вот это вот в гэтым сабака зарыты, закапаны. Яны даюць это так, як ім трэба, яны смеюцца, яны там здзекуюцца з гэтага, там пачынаюць ёрнічаць, так бы мовіць. Вот яны все это паказваюць, это все захад гнілы, вот мы там расіяне, мы такія, мы скі. І это заходзіць рускаму народу. Трэба сказаць, што масы там расіян это ўспрымае на ўра, вот такі падыход. Але калі ты сидзіш, як бы вот это все адкідаеш і пакідаеш толькі фактуру, то дастаткова, каб набрацца даволі багата чаго. Ты зразумела, там штосьці яны перавіраюць, штосьці яны не дагаворуюць, штосьці дзесьці яны маняць. Вось, ну калі ідуць сюжэты нарызныя, скажам, там з BBC, там со Свободы, там яшчэ там з амерыканскіх, значит, там газетаў, там, скажем, вытрымкі, то ты можаш параўнаць, зразумела, нават з улікам таго, што яны выбіраюць то, што ім там цікава, суб'ектыўна, там, ну, што іх ацэнкі, скажем, тыя, якія цікавыя там расіянам. Ну, і часам даюць даволі такія, якія там настроены там супраць Расіі. Напрыклад, ну, паказваюць там, вот, наколькі я ўспамінаю, там паказвалі на ўседу прэзідэнта Літвы, то он заўсёды выступаў так, ну, нормально, яны хочаш не хочаш, тому што он іншае не гаварыў. Хочаш, не хочаш, яны ўсё роўна паказваюць яго прынцыповую пазіцыю. Тому што он заўсёды прынцыповы, он гаворыць тое, што он думае там і па адносінах да Расіі, па адносінах да вайны этой расійска-украінскай, і па салідарнасці з Украінай там, і па проблемах еўразвяза, скажем, ну, ты слухаешь, ты разумеешь его позицию, она такая. Вот. И я тут уже, коли приехал, там, вот, говорил з ім, размаўляю, бачу, что, в принципе, то, что россияне показывают его как ворога, но
даюць інфармацыю, якая там я магу там успрымаць гэта і даваць уже свае ацэнкі ягонай пазіцыі, гэтай паслядоўнай, скажем, то гэта так, это нормально. Вось таму яна дастаткова інфармацыйная і змястоўная, у адрозненне ад беларускіх, дарэчы, прапагандыстаў, якіх не глядзяць у калоніі, просто іх выключаюць адразу. Як толькі азаронак, адразу пачынаюцца маты-пераматы. Вот яго не терпяць, терпеть не могуць. Вот просто чисто на человеческом уровне он выкликает такую агиду, скажем. Вот это его напор, там все это такие вот, ну, это все одразу переключает сегодня, нет, только не это вот. Тому в этом плане, конечно, там российские вот эти пропагандисты, они працуют на больш высоким уровне, больш хитро. Вось, ну і інфармацыйна яны больш все ж таки насычаны іхнія перадачы. Хочу спытаць, ці вы там ведалі штосьці пра Бучу, так? Таму што Буча сімвал вайны, нападу Расіі на Ўкраіну, і гэта быў той парадокс, як бы што не магло ўкласціся ў галовы тых, хто меў доступ да інфармацыі, як Расія выставіла гэта як пастанову з боку украінцаў, што пастановку, да. Так, раскіданыя, маўляў, трупы, што ўсё гэта спектакль. А што, дарэчы, і беларускія ўлады пацвердзілі, так, яны ж таксама кажуць, што для людзей вольнага свету гэта быў шок, таму што як можна просто так гэта выстаўляць і як могуць людзі ў гэта паверыць, таму што ў гэта многія паверылі. У тым ліку ў Расіі, у тым ліку ў Беларусі некаторыя ў гэта паверылі, казалі, што там незразумела, што адбылося ў Бучы. І вось я хачу ў вас пытаць, ці вы штосьці ведалі там пра Бучу, як гэта падавалася? Ну, на жаль, у свеце адбываюцца жахлівыя з'явы, якія калі яны не даведзеныя да людзей, ці калі яны інтэрпрэтуюцца ўладамі, то это цяжка паверыць. Это датычыцца і Бучы ў тым ліку. А тое, што мільёны уйгураў сядзіць у кітайскіх турмах, пра это хто-небудзь там думае кожны дзень, то, што іх трымаюць у калоніях толькі за то, што яны там мусульмане, і за то, што яны не кітайцы, а уйгуры. Пра это ніхто не думае. А хто пра это здымаў, хто пра это гаварыў? Вось, а это ж таксама людзі і лёсы, там іхнія сем'і, все, больш мільёна чалавек сядзіць пастаянна в этих выпраўленчых калоніях. А то, што адбываецца там в іншых месцах, дзе таксама, так сказать, увага ў грамадскасці не прыцягнута. І тут ацэнкі вось гэтых расійскіх прапагандыстаў і расійскіх вайскоўцаў і урадоўцаў, якія адказныя там, ці якія каментавалі гэта, яны, канешне, максімальна цынічныя. Яны адмаўляюцца ад гэтага, яны это не прызнаюць, і так яно і будзе. Это тое ж самае, як з расстрэлами польскіх афіцэраў у Катыні. Ось, якія былі зробленыя, дзесяткі тысяч афіцэраў там загінулі, это не прызнавалі да апошняга, пакуль там паперы ўрэшце пры Гарбачове не дасталі, это расстрэльныя спіскі, все іншае, не былі праведзены раскопкі там, якія, значит, показалі, што это все было. Вось, і, дарэчы, і Савецкі Саюз, савецкія ўлады, тым, чым Лукашенко зараз так ганарыцца, это савецкай спадчынай, яны ж хавалі гэту праўду ад всяго света, тому што это злачынства, это масавыя злачынствы. Вось, і тое самае і зараз адбываецца. Калі адбываюцца такія масавыя злачынствы вайсковыя падчас вайны, то зразумела, што бок агрэсар, тыя, хто рабілі это злачынства, яны будуць гаварыць так, як ім трэба, яны будуць хаваць гэта. Вось, і не трэба на гэта падманвацца. Это вайсковае злачынства чыстай вады. Вось, і самае цікава, што зноў жа з тых жа 60 хвілін яны паказвалі те кадры, эту спаленую тэхніку, вось, якая адступала, якую спалілі, так сказаць, украінцы, і раскіданыя, значит, сапраўды людзі, які лежалі там, хто з роварам, там, з велосипедам, там, это бабулі, там, цёткі, просто якіх стралялі, просто вот так, каго бачылі, тых і забівалі. Яны паказвалі гэта, самае цікавае. Ну, невялікі там час, там, можа, 5 секунд, 7 секунд. Это уже брали это нарезки с украинских и казали, что вот они там все это фальсифицируют, поглядите. Ну, той час они показывали это. Тому, коли ты як бы успрымаешь это и глядишь, не слухаючи их этой балбатни, то ты разумеешь, что да, это злочинство, это сапраўды злочинство.
Вось. Ну, яны У там вас не не было давалі... думак, што гэта ўкраінцы пастанову Яны не зрабілі? давалі лічбаў, напрыклад, там, колькі людзей загінула, як, што, яны нічого не давалі. Но яны давалі, вот, тым не менш, агульныя карціны, і то, што вот, нас абвінавачваюць, то, што мы это рабілі, а мы ж такія, мы сякія, мы там супраць фашыстаў ваюем, яны нас там пробуюць замазаць, это хітры Зеленскі, вся эта, значит, украінская там улада. Вось. Таму ідзе ідэалагічная вайна, ідэалагічная вайна. Это найперш вайна ідэалогіі, імперскай ідэалогіі і дэмакратычнай Украіны, якая хоча стаць еўрапейскай дзяржавай і якая фактычна ўжо стала часткай Еўропы, да чаго нам трэба імкнуцца. Таму што Украіну зараз еўрапейскі звяз ўспрымае як частку Еўропы. Нават той Орбан, які люта ненавідзіць, так сказаць, Украіну, і які там лепшы сябра, так сказаць, Пуціна, хоць он это хавае, але тым не менш это так. І ён і то, як бы, ўжо, ты глядзіш, што ён, як бы, вымушаны прызнаваць, што Украіна – это частка Еўропы. Вось. Ужо не кажучы пра тыя дзесяткі там еўрапейскіх дзяржаваў, народаў, ввогуле супольнасці еўрапейскай, якія ўспрымаюць эту вайну як вайну супраць Еўропы, не толькі супраць Украіны. Вось. І гэта, як бы, дасягненне украінскага народа такой страшнай цэною, канешне, яны здабываюць сабе свабоду, сваю дэмакратыю, яны бароняць сябе. Ось. І бароняць еўрапейскія каштоўнасці. Яны зараз ваююць і за Беларусь, за будучыню Беларусі таксама. Адбіваючыся ад расійскіх акупантаў, яны бароняць тыя ідэалы, якія вельмі важныя для будучай Беларусі. Ось. Я думаю, што для нас надзвычай важна, каб стратэгічна Россия не выиграла в этой войне. Вот эта империя, она страшная, как бы, ну, это самое страшное, что может быть, это аннексия Беларуси, полная аннексия в Российскую империю, и нам придется тогда знову пачынаць вось это змаганне за незалежнасць, якая пакуль што яшчэ захоўваецца, каб яна там не была, але яна ёсць. Ось якое там сотні гадоў беларусы рабілі перад гэтым. Ведаеце, многія крытыкавалі рашэнне Нобелеўскага камітэта ў 22 годзе, таму што апроч вас там былі ўкраінскія і расійскія праваабаронцы. І ў людзей было такое, ведаеце, адчуванне, што яны хочуць штучна прымірыць ваюючыя бакі праз праваабаронцаў. Ну, як бы праз гэтае рашэнне, дзе пасадзілі побач беларуса, украінца і расейца, так? Як вы на гэта глядзелі? Як вы гэта ўспрымаеце? Я зусім это так не ўспрымаю. Па-першае, праваабаронцы расійскія – это нашы калегі, это нашы сябры, з якімі мы там працуем разам, пачынаючы яшчэ з часоў Савецкага Саюза. От 50 гадоў таму Нобелевскаму лаўрэату Андрею Сахарову далі Нобелевскую прэмію, калі ён быў у Вільні, тут. 50 гадоў таму, это было в 75 годзе. І ён прыязджаў на суд да дысідэнта Сергея Кавалёва, бацька якого беларус, дарэчы, вось. Хоць ён жыў у Расіі, Сергей Кавалёў сам, і які быў асуджаны за дапамогу літоўскім дысідэнтам. Вось як все тут звязана, все в одно. Вось. Ён прыехаў сюды, і тут ён даведаўся на судзе у Сергея Кавалёва, Андрей Сахаров, што ён Нобелевскі лаўрэат. І ён пайшоў на кватэру да літоўскіх дысідэнтаў, і яны там першую чарку выпілі за эту прэмію. Вот разам літоўцы стаялі, расіяне там. І ў той жа час Сергей Кавалёў, ты беларус напалаву, сидзеў у турме тут у Вільні, значыць, побач, вось, каля іх. Вось. Таму гэта падтрымка дэмакратычных сілаў, дэмакратычных зменаў. Это голас супраць імперіі, супраць гвалту, супраць падаўлення всего дэмакратычнага, што з'явілася на постсавецкай прасторы ў нашых краінах. Вось што такое Нобелевская прэмія. Вось. А то, што мы там сидзім, як бы расіяне, ну это расіяне зараз, яны таксама все праз турмы прайшлі, якія атрымалі Нобелевскую прэмію. Олег Орлов, які адзін з лідараў мемарыяла расійскага, ён прыязджаў да мяне на суд. Я бачыў яго на судзе там адзін раз, а потым аказваецца, што яго пад рукі вывелі, пасадзілі на самалёт у кайданках і адправілі в Расію. Яго паставілі штампель в пашпарце, што не в'язны в Беларусь. Это вы зараз апошні раз? Так, падчас нашага суда в 23-м годзе. Вось. І праз некалькі месяцаў пасадзілі ў турму за то, што ён пратэставаў супраць вайны з Украіны адкрыта. Яго абмянялі, у выніку абмена, так сказаць, там апынуўся на свабодзе, на волі.
Вось, таму казаць, што это там як бы это якраз тыя вот праваабаронцы, якія нашыя сябры, нашыя паплечнікі. Вось яны адэкватна ацэньваюць сітуацыю з вайной, з Украінай, з тым, што адбывалася в Беларусі. Вось. Вось. Так што я так не ставіўся, што вот яны там, так сказать, спрабуюць вот такім чынам неяк падысці. Не, яны ацэньваюць, што тут адбываецца гуманітарная катастрофа. І Нобелевская прэмія наша, она мае такі горкі прысмак вельмі. Вось, таму што ніхто не радует этой Нобелевской премии, ни мои украинские коллеги, ни российские правоабаронцы, ни мы. Потому что у нас тут катастрофа реально. Вот тому увага была притягнута до ситуации и у тым ліку праз гэтую Нобелевскую премию. Калі вы прачыталі прамову, якую ваша жонка Наталя Пінчук зачытала ў Осло ад вашага імя? Ну, частку этой прамовы я здолеў ёй перадаць. У нас было одно спатканне пасля заканчэння вот азнаямлення з крымінальнай справай, то следчы даў нам спатканне. Мы ўбачыліся, я ўжо як бы это было в канцы кастрычніка, ўжо пасля таго, як я ведаў, што значит эта прэмія прысуджана. І я ёй надыктаваў, што я хацеў сказаць, она запісала гэта. Такая магчымасць была нечаканая, таму што ну, так оно супала, што вот нам это якраз спатканне далі, што якраз напярэдадні ўручэння самой прэміі. Вось. Нейкія тэзісы она запісала, і таму ну, штосьці асноўнае, так сказаць, у этой прамове было прагаворана мной, ну, штосьці, так сказаць, ужо там взята з тых выказванняў, з тых, якія там я раней пісаў дзесьці, гаварыў, скажем, это было зроблена такая калектыўная як бы прамова. Што вам было важна данесці? Тое, што ў ёй сказана, тое было важна данесці. Ведаеце, там ёсць цытата пра Марціна Лютера Кінга. Так што вось ён за сваю мару быў застрэлены, а вы за сваю мару як бы пакутаеце не так, як ён, але пакутаеце. І што цана як бы для вас не такая высокая, як для Марціна Лютера Кінга. Але маё пытанне, але ці не за высокая гэта цана ўсё адно, якую вы заплацілі? Ну, кожны плаціць тут сваю цэну, і цяжка, як бы, некаторыя людзі, тыя, што выйшлі на дэманстрацыю там і штосьці зрабілі, да, вот это вот іхні, як бы, парыў, а хтосьці мусіць і так вот, як у мяне атрымалася, што там больш 40 гадоў, як бы, ты займаешься грамадскай працай, і ўсё гэта каштоўна. І адно каштоўна, і другое каштоўна, і трэцяе. Тут цяжка цаніць. Я лічу, што, як бы, ну, я нічого не плачу. Я хутчэй тут, як бы, атрымліваю больш, чым там аддаю сам. Ось, з майго жыццёвага вопыту, з майго жыццёвага лёсу тут цяжка сказаць, што там я там за штосьці плачу. Я хутчэй жыву так, як я лічу патрэбным. Вот это ёсць, як бы, мае перакананні, ёсць стыль майго жыцця, ёсць магчымасць рабіць тое, чым я хацеў займацца, чым я займаюся. У тым плане у меня жыццё вельмі шчаслівае, то, што я ніколі не займаўся тым, чым я не хацеў займацца, ну, калі не лічыць, што там мяне прымушалі працаваць вот на... Калі я сидзеў у турме, то вот это дакладна то, што я там не хацеў рабіць, ці то, што я там служыў войску, это я таксама не хацеў служыць войску. Хаця трэба сказаць, што адзін са старых беларусаў, яшчэ са сталінскіх зэкаў, які сидзеў перад самым маім войскам, была сустрэча з ім, і ён сказаў, што ідзі вучыся страляць, это яшчэ прыдасца. Нам это незалежная Беларусі прыдасца перад войскам, в 85-м годзе ён сказаў. Хаця чалавек сам гуманітарны, я там не люблю нічога звязанага з вайною, і ну, мы бачым, як эта гісторыя зрабіла свой пераварот, і аказваецца, што бараніць ідэалы дэмакратыі вот зараз вот, нашы украінцы, нашы як бы, суседзі вымушаныя такім чынам. Ведаеце, многія, ды практычна ўсе палітвязні, якіх зараз тут дэпартуюць, я сама гэта назірала на свае вочы, выходзяць ну, просто без нічога. Вось просто з голай дупай, прабачце. Так? Вось так гэта для мяне выглядае абсолютна не па-чалавечы. На шчасце, вам у гэтым сэнсе пашанцавала, што вы выйшлі, на шчасце, забяспечаным чалавекам. Дзякуючы, конечно, это не проста так, эта узнагарода вам не проста дасталася. Ці вы ўжо думалі пра тое, як вы распарадзіцеся грашыма, якія, дзякуючы Нобелевскай прэміі, вы атрымаеце? Яшчэ не, я
падрабязна там не думаў моцна, таму што тут ёсць бягучыя, самыя бягучыя справы, звязаныя з направай здароўя, з легалізацыяй там і вот багата эмоцый яшчэ, мне ніякіх планаў тут асабліва дакладных няма. Но адзінае, што відавочна, што гэтыя грошы пойдуць на ўмацаванне праваабарончай дзейнасці. Вы ў турме працавалі, вы толькі ў верасні выйшлі на пенсію, так, і да гэтага часу, відаць, вас прымушалі працаваць, так сістэма беларуская працуе. Куды вас накіравалі і колькі вам плацілі за гэта, што таксама важна? Я працаваў у асноўным сталярным цэху, вось апошнія месяцы там у іншым цэху, но які рабіў фактычна тое ж самае. Вось, і гэта такая праца падсобны рабочая. Адным словам, да станкоў мяне не падпускалі, я сам надта не імкнуўся туды падыходзіць да іх. Это дрэваперапрацоўчыя станкі, там рэйсмусныя станкі всялякія, якія там табе могуць з негабляванай дошкі зрабіць вельмі прыгожыя рэечкі, там, ці шалёўку, там, ці яшчэ штосьці. Ну, вот такога плана была работа фактычна. Вось. І это была фізічная праца. І, шчыра кажучы, я пад канец дня стамляўся звычайна, таму што ўжо як бы, сталыя гады, але прыходзілася увесь час як бы там калупацца, штосьці рабіць. Ну, вот такога плана была праца. Колькі вам плацілі за гэта? По-рознаму, часам зусім там в межах 1-2 еўра, скажем, месяц. За месяц? За месяц? Так. Часам 10 еўра я атрымліваў, там 15 еўра самыя вялікія, калі палічыць там па аб'ёме заробкі, такого плана заробкі. Як вы, як праваабаронца, глядзіце на гэтыя разліковыя лісткі? Гэта прымусовая праца, безумоўна, это прымусовая праца проста чыстай вады. Калі людзей прымушаюць працаваць, ты не маеш права там адмовіцца ад этой працы, і ў той же час табе не аплачваюць гэту працу дастаткова. Мы цяпер шмат у чым бачым гэтую расійскую пагрозу, якая навісае над Беларусю, і вы самі казалі пра тое, што зараз можа быць такі перападзел свету ў пэўным сэнсе, перападзел уплыву, і Беларусь можа быць аддадзеная на водку Расіі пры самым горшым сцэнарыі для Беларусі. Як беларусам захавацца ў гэтым свеце, як захаваць гэтую беларушчыну, як супрацьстаяць рускаму міру, які навязваецца паўсюдна? Па-першае, нам трэба ўпірацца, як мага толькі магчыма. Вось так, як мы рабілі яшчэ ў значна горшыя, безнадзейнейшыя часы ў 80-е гады, як рабілі нашыя папярэднікі перад намі. Вось, таму што для нас гэта смерць. Для нас любое ўваходжанне, любы саюз з Расіяй для беларуса это азначае проста смерць як для народа. Вось, і мы бачым зараз па перапісе таксама, калі беларусы выязджаюць в Расію, праходзіць одно пакаленне, все. Другое пакаленне, яны ўжо записываюцца рускімі, іх проста няма. Яны не становяцца. У нас больш мільёна беларусаў з'ехала ў Савецкім Саюзе ў Расію, там Сібір, все это нафтараспрацоўкі, дзе іх толькі не было. А зараз па перапісах мы глядзім, што все, ўжо іх як бы там з тых беларусаў не засталося. І тое, што робіць зараз Лукашенко, адчыніўшы гэтыя межы, і тут не ўмацоўваючы нацыянальную свядомасць самой Беларусі, оно робіць беларусаў проста этнаграфічным матэрыялам. Вось мы з'яўляемся этнаграфічным матэрыялам, таксама як украінцаў успрымае Пуцін, скажем, і расіяне, што з іх можна таксама некалькі мільёнаў Сібір адправіць, каб засяляць эту Сібір. Ну так яны і беларусамі думаюць, чаму ж не, чаму нам не пазасяляць. Вот это і ёсць стратэгія Расіі, асіміляванне беларусаў, вось, і дзеля гэтага яны падтрымліваюць тут всялякія расійскія праграмы, развіццё расійскай культуры, расійскую мову і так далей. Калі мы думаем пра будучыню Беларусі, мы павінны думаць пра беларускую культуру, мы павінны захоўваць беларускую мову, размаўляць на беларускай мове, вучыць сваіх дзяцей размаўляць на беларускай мове, мы павінны ствараць беларускія асяродкі. Ніхто за нас гэтага не зробіць, асабліва зараз, калі дзяржава варожа ставіцца да ўсяго беларускага. І ў палітычным плане мы павінны все рабіць, каб гэтай акупацыі, фармальнай акупацыі, рэальнай акупацыі было як мага менш, каб яна не адбылася канчаткова. Вось, мы павінны працаваць і з еўрапейскім звязам, з США, з іншымі дэмакратычнымі краінамі. На кірунку мы павінны паўсюль тлумачыць і даказваць, што беларусы это не рускія, Беларусь гэта не Расія.
Вось, ну, калі так коротко казаць, это тое, што мы як бы рабілі, і то, што мы далей павінны працягваць в гэтыя непростыя часы. І як бы, ну, гэты горшы варыянт не думаць пра яго. Трэба думаць пра лепшае, трэба працаваць на лепшае, а сама як бы, ну, безнадзейна, это калі ты проста нічога не робіш. Вось, што б ты там не думаў, чым бы ты гэта не апраўдваў, але самае галоўнае – это рабіць штосьці на карысць Беларусі. Ведаеце, у Беларусі зараз, ну, навісае над усімі такое пачуццё страху, страх, які сковае, які паралізуе. Часам гэта невытлумачальны страх, перманентны страх. Як з гэтым змагацца? Вось вы казалі, што вы нават у турме адчувалі сябе свабодным чалавекам, хоць там як бы нават вы не можаце не вырашаць, калі ляжаць, калі сядзець, так? Як з гэтым змагацца? Ну, на жаль, такая рэчаіснасць зараз. І з гэтай рэчаіснасці застаюцца жыць мільёны беларусаў, і нашыя сябры, нашыя прыхільнікі, людзі, якія нашых поглядаў, вось, і гэта беларусы. Это все беларусы, і мы павінны як бы падтрымліваць іх маральна, і яны, ну, таксама тут нейкага агульнага рэцэпту няма, павінны трымацца там, кожны як можа, скажем так. Агульнага рэцэпту тут няма. Многія сваякі палітвязняў баяцца публічнасці, баяцца дзяліцца хоць якой інфармацыяй. І з праваабаронцамі, і з журналістамі ўвогуле просяць ніяк не згадваць, не заносяць сваякоў у спісы палітвязняў. Маўляў, любы такі крок будзе пагаршаць умовы для зняволенага чалавека. Як вы, як чалавек, які быў унутры гэтай рэпрэсіўнай машыны, на гэта глядзіце? Ці мае гэтая стратэгія, ну, нейкую глебу пад сабой? Што б вы параілі сваякам? Як варта дзейнічаць акурат, каб дапамагчы вязням, якія знаходзяцца зараз у зняволенні? Рецепт один, и он достаточно простый. Вот это было ранее, это есть зараз, и, мабуть, это будет в ближайший час. Коли вы хотите допомагчы своим родным, коли вы хотите допомагчы своим знайомым, які знаходяцца ў зняволенні за палітычныя дзеянні, давайте інфармацыю. Не хавайце этой інфармацыі, потому что дакладна тады цяжка іх будзе вызваліць. Вот зараз пашла эта кампанія вызвалення, і вельмі важна, каб эта інфармацыя была ў праваабаронцаў найперш, каб яна была в агульным доступе. Бо каго вызваляць? Не будуць улады там думаць за вас ці за тых палізняволеных, якія там зараз сядзяць, калі пра іх няма інфармацыі ў нас. Тому вельмі важна ведаць эту інфармацыю, даваць эту інфармацыю. Ну, а што боязь? Ну, боязь, што боязь? Там людзі сядзяць, іх выцягваць трэба. Вот это праблема нумар адзін. Вось. А то, што там у вас могуць быць нейкія праблемы на працы, ці там хтосьці пра вас кепска штосьці скажа, то можа быць это не так істотна. Но і тут у першую чаргу трэба думаць пра тых людзей, якія зараз знаходзяцца ў зняволенні. І агучванне этой інфармацыі, легалізацыя тых людзей, выцягванне іх з небыцця, это праблема, это задача нумар адзін для ўсіх. Хто для вас маральны арыенцір, аўтарытэт? На каго варта раўняцца? Ну, я пражыў ужо добрую частку жыцця доўга, і мне пашанцавала ў жыцці сустракацца з многімі выдатнымі людзьмі, вось і беларусамі, і не толькі беларусамі, якія былі для мяне прыкладам у маім жыцці. На розных этапах я рэальна ўвесь час вучуся, стараюся імкнуся вучыцца ў людзей, вось і нават в калоніі там для мяне былі людзі вельмі важныя, цікавыя, з якімі я размаўляў, штосьці браў, якіх браў прыклад. Там это ідзе ўвесь час, это як бы вот працэс гэты. Але, безумоўна, вельмі важнымі для мяне былі сустрэчы і тое, што было сказана, тое, што было напісана такімі людзьмі, як Вацлаў Гавал, з якім я быў знаёмы асабіста. Там мы сустракаліся 2 разы з ім, хоць это невялікія сустрэчы былі, але падчас маёй першай адсідкі ён прыслаў ліст падтрымкі палітычным зняволеным, тым ліку і мне, это былі персанальныя лісты, это быў ввогуле апошні ліст ягоным жыцці, які ён напісаў. Потым ён памёр праз тыдзень. Так. Гэты ліст дайшоў да мяне, і я яшчэ не ведаў, што ён памёр. Я як бы прачытаў гэты ліст, і літаральна праз пару дзён мне сказалі, што як бы ён раней памёр. Гэты ліст ішоў, калі ён ужо памёр.
І гэта важна. Это Васіль Быкаў, з якім я таксама быў асабіста знаёмы. У нас там розныя пакаленні, скажам, там ён значна старэйшы за мяне, там яму было ўжо за 60, мне яшчэ там 20 трошку вось. Тым не менш, для мяне ён заўсёды быў такой глыбай велічэзнай, як пісьменнік, як філосаф, як чалавек, які здолеў сфармуляваць беларускую ідэю ў сваіх творах і паказаць вялікі кавалак жыцця беларускага народа. Это сапраўды вялікі чалавек. Гэта беларускія палітвязні, якія сидзелі там 30-х годах, і я з ім быў знаёмы, можа быць, не так блізка, як хацелася, але іхні прыклад, то, што яны вытрымалі, яны прайшлі той час. Это Сергей Грахоўскі, беларускі пісьменнік, это Сергей Новікаў-Пяюн, які прайшоў ввогуле праз все турмы. Ён паспеў адсидзець і ў польскай турме ў 20-е гады, потым у канцлагеры ў немцаў, а потым у савецкай турме. Значыць, вот такі вот дзядзька, он вельмі як бы такі не публічны чалавек быў, але з цвёрдым такім характарам і цвёрдай беларускасцю. Вось ён быў беларусам да самага апошняга як бы такога клеткі свайго вось сябе самога. Вось он пражыў доўга жыццё там, і калі я з ім пазнаёміўся, там 90-е гады, можа было там пад 90 гадоў, але чалавек з цяжкім лёсам, но он захоўваў сваю беларушчыну. Это і такія людзі, як Міхась Чарняўскі, гісторык, археолог, які быў паслядоўна беларусам і захоўваў сваю беларускасць у цяжкія 60-е гады. Это і мастакі Мікола Купава, і Алесь Марачкін, вось, это старэйшыя сябры, з якімі я вельмі шчыльна і доўга працаваў там, пачынаючы з канца 80-х гадоў. Вельмі багата, ну, такіх сапраўдных, шчырых, это філосаф Мікола Крукоўскі, які партызаніў, быў партызанам, але быў такім, ён казаў, калі яго там казалі, да што вы там партызаны, вы ж там, ну, невядома за каго ваявалі, што вы там рабілі. Ён кажа, мы ваявалі за Беларусь, мы беларускія партызаны, нельга аддаваць партызан, ввогуле партызанскі рух камуністам, таму што ніякія камуністы яго б не стварылі, калі б людзі туды не пайшлі. Вот я сам такі быў і ўсё. Это сапраўды людзі са сваім пунктам поглядам на гісторыю, таму што яны былі часткай гэтай беларускай гісторыі, вось, і былі сапраўднымі адданымі беларусамі. Вось. Гэта і Алесь Пушкін, мастак, які загінуў у турме, які быў маім знаёмым і сябрам, вот, і актыўным такім і мастаком, і грамадскім дзеячом. Вось. Насамрэч людзей даволі многа, з якіх ты штосьці бярэш лепшае. Бо, зноў жа ж, я ведаю, што у нас, мы не ідэальныя, у нас няма ідэальных, ну, ты як бы не статуя, не з золата, вось у цябе ёсць там і добрыя рысы, і кепскія, але заўсёды стараўся, імкнуўся, як бы браць ад людзей лепшае і старацца быць, вот, як бы, ну, лепшым, з тым, чым там я сам ёсць, можа быць, таму што гэта таксама для мяне як бы важна, это дасюль працягваецца, таму што і гледзячы зараз на маладзейшых, там, на маладзейшае пакаленне, а таксама ёсць чаму павучыцца, і вот такія справы. Што вы пажадалі беларусам у 26-м годзе? Шчасця, сямейнага шчасця найперш, каб все было добра з роднымі, са сваякамі, каб жыццё ішло в лепшым накірунку, добрага Новага года, весёлых калядаў. З тым, каб урэшце рэшт наша праца прывяла да таго, што мы будзем жыць у незалежнай, багатай, заможнай Беларусі, як часткі еўрапейскага звязу, вось еўрапейскай Беларусі, з тым, што каб ну і все, і хопіць. Дзякуй вам, вялікі Алесь. Дзякуй вам таксама. Сябры, я таксама віншую вас з надыходзячымі святамі. Зычу вам у новым годзе сапраўдных цудаў і пабольш добрых навін. Дзякуй вам вялікі, што вы былі з намі ў гэтым 25-м годзе. Пабачымся ў новым. Да сустрэчы.